І як ми тут себе адчуваем? Ці добра, ці чутно? Чутно, я бачу, што ёсць на твічы гук. Вітаночкі. Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю. Ось так. Хто будзе глядзець у запісы, добрага вам. Там, што у вас, дзень, вечар. Раніца, халера яго ведае, але мы сёння, дарэчы, пачынаем зноўку гуляць у танчы. Так, 56, все скінуць вот нахер. Спачатку пачнем новую серыя баёў. Што за план у нас? Дарэчы, я тут пакуль што гатаваўся. У нас ёсць сталёвы паляўнічы. Можна ў гэтае пагуляць будзе, паспрабаваць штосьці там зрабіць. Ну і паглядзець, можа, з гэтага нешта карыснае будзе, правда, не? Мяркую, што так, павінна нешта быць. Зараз яшчэ за кланы вось гэтае забяром і паляцім у рандом. Па-першае, нам трэба будзе пракачаць, як заўсёды. Нагадаю, што ў нас лора, панарт, есть другі, стерва і блеск. Гэта ўсё танчыкі на пракачцы. З іх мы і пачнем. Не забыцца яшчэ націснуць на рэзервы. Штосьці, дарэчы, з гукам. Мне падабаецца, што неяк ціха. Не ведаю, як вам. О, вось так добра. Вось так мне добра чуваць, таму спадзяюся, вам таксама. Мы, дарэчы, без музыкі сёння. Ведаеце чаму? Таму што канал, дзе была гэтая бескаштоўная музыка, ён чамусьці не вядзе больш прамых трансляцый. Вось, а гэта азначае толькі адное, што няма музыкі. Калі там нейкія падкасты рабіць, то можна, вядома ж, падрубаць. Але на гэта патрэбен час, а я лепш гэты час вытрачу на тое, каб зняць нейкае відэа на ютубчык. Вось, так што такія вось справы. Хутенька бой пачнецца, вось мы тут станем на пагорачку. Штосьці пачацік сумуе стаіць. Чаго ты сумуеш? Не сумуй, дзядзька. Не падабаецца, што нашы ўсе налево паехалі. Выглядае гэта кепска. Дарэчы, не гуляў амаль што тыдзень. Не ведаю, што горш, ці тое, што нашы налево паехалі, ці ж тое, што я тыдзень не гуляў. Ось неяк так, сабе гнездо зрабілі. Ось яшчэ гэтае дрэўца пакладу. Оп. Усё, няхай будзе. Так, бачу, у нас там злева бачак. Варожы ёсць. Хадзі сюды, абсідыян, тебе пабачыць, не? Вось гэта кепска, вось гэтае, бачыце, 1, 2, 3. Пры гэтым пры ўсім там яшчэ і ЛТ. Бляха-муха. Давай, зводься. Зводься. Ой, вось так. І паляцела першая. Міма. Вядома, міма. А як жа ж інакш? Хтосьці тут сумуе ў нас. Зараз мы тебе троху павеселім. 54, да я ўжо не памятаю, што за танк. Што з гэтай гульнёй сталася за гэты тыдзень, а? Гэта як? Да куды вы все з'язджаеце? Вось сюды. І міма. Так, карацей, ворагі паехалі лева, і нашыя паехалі лева. Але мне падаецца, нашыя занялі не тыя пазіцыі, каб нешта тут зрабіць добрае. Яны стаяць вось тут на пагорачку. І гэта лайно. Так, ваше гаўно. Давай, трымай яго неяк. 111, гэта не тое, на што я разлічваў. Так, туды я не закіну, па гэтаму хлопцы ці я паспею, хутчэй за ўсё не, бо абсідыян зараз адляціць. Ён бартом да яго стаіць. Бум. І... Ай! Паскуда. Запыніўся. Так, добра. Футюр, ты дзе тут? Шарым альем.
Недзе тут за будынкам. Вось за гэтым хіба што, не? Зараз паглядзім. Так, хутка нам усім кабзда, дарэчы, таму што лік-то ўжо ніякі, а гэтыя хлопцы тут усё яшчэ стаяць. Дзіўныя. Дзіўныя хлопцы. Там няма. Ну, карацей. Большасць паехала ўлева, там жа і падохла. Тут не пракінуць, не, глядзі, ты можна вулшаніна каго пятага павесіць. Але ж все роўна. Вось гэтыя тут. Тыц, тут недзе. Прастрэлы ёсць. І адначасовыя няма. Так, шкада. Нешта ў нас ебра тут спрабуе зрабіць. Давай і мы, можа, дапаможам. Не, так мы не дапаможам, калі ебра будзе так свяціць. Давай, хавайся за мною. На табе ў лыч. Эх, прабіў усё, паскуднік. Так, калі развавім. 12-3, выдатна. Чаго яшчэ жадаць зрэнку, а? Калі не такога ліку. Вядома, што думаеш, што неяк гэта ў цябе атрымаецца такі лік зрабіць, а пуль не сваё меркаванне. Бо яна ведае, як падняць тебе настрой, правда? Так, есть другі. Дарэчы, дэфолт, наколькі я памятаю. Мы ж яго... Не колькі на ім баёў, прабачце. 4, мабыць, а можа і 3. Пытанняў няма, едзем у горад. Я не ведаю, з якой такой нагоды, чым я такім перад гэтай гульнёй выслужыўся, але вось заўважаю ўжо каторы раз, што на гэтым танчыку я ў топе. Па маіх такіх адчуваннях у адсотках 90 так адбываецца. То бок 90 ў сэнсе таго, што з 5 баёў няхай сабе 4 дакладна былі на топовых узроўні, а не вось як гэта звычайна бывае, што да 9 ты цябе кіне і ўсё. Як хочаш сабе, так і ваюй. Так, зразумела, іх паскуднік стаіць ужо ў хмызах. А наш 52 нешта робіць. Незвыклае такое. Во. Вы гэтае бачылі? Ой, бля. Не, дарэчы, экіпаж у мяне тут 100%. Ён толькі сеў на кітайскую тэхніку, але ж тое, што заляцела, гэта вядома. Штосьці неверагодна. Так, 45 ТП. Трэба кумуля на яго. Будем чакаць, пакуль ён адкідаецца зноў, каб выйсці. Паспрабаваць яму пракінуць. Ну, Т-29. Нікога не бачыць проста, ці што? Зараз не... Так, ён проста Т-29 не бачыць яго. Ну, 45 ТП, ну што ты? Што ты за чалавек, ну? Ты як не танкіст проста. Могу і падставіцца. А, не, это я на мінімапу паглядзеў, там Т-29 паехаў. Крокодиль. И что ты там соскаешь, человек? Цікаво, куди 45 ТП поїхав?
Т-29 атрымаў двойчы па храпе сваёй. Так, там ПТ. Зразумела. То бок мы не едзем уперад. Чакаем. Калі поедзем уперад, то нас злева адкідае супер хылкат. О. Это, конечно, просто из-за того, что кумуль был заражен. Ось, треба было безумно, как ББ было. Так, давай еще раз. Ты же меня не бачил? Ты бачил? Між лямпочка была. Ну, выходь. Ой. Не люблю, вядома, на этой... Да иди ты в сраку, надо помогу, им кажется. Протискай. Ты лик бачишь, что 1.6? Чи не? Дурень ты. Тиснуть не збирається. Куди? Сюда. Подставился из них. Ну давай. Чекни еще раз. Давай, писай свою, выходь. Там Т-29, бляха. Такий командный гулец. Дальше. О, боже. Так. У нас по центру остался только Су-151. Все. На ББ переходим. Треба центр займать. Треба центр займать. Так, крокодил тут. Сушка наша подохла, вядома. Бо яна не ведае, як з пазіцыяў гэтых бараніць базу. І тут зараз злева гувійка пад'едзе ўжо. Спачатку, безумоўна, крокодил. Да выходь, тебе ХП навала. Боится он. Да, о, глядите, слухайте, 3.12 знову. Куды, блядь, разумник наш? Каже, отступать. Да давай уже, ну. Ты лик бачил, ці ні? Все. Приехали. Переехали. 3.14. Да, здогадайтеся, який зараз буде лік знову. Другий раз запар. Это что такое? Что? 2D стиль за виконання завдань повний наперед. Все, иди в сраку, это не война. Вертайся. А вы ведаете, что? А я знову забувся резерви подробити. Ось так ось. О, зараз я їх подроблю. І одразу рандом перекулиться. Зараз був до гори ногами, а зараз ось після включення. О, ось так. Все повернется на свое место. 100%. Гарантия 50%, видите? Ці спрацує, ці не спрацує. Так, ці варто мне у правый бок становиться, ці ось в от музыки. Подайте сюда, треба стати. Коли я тут стану, то буду прокидывать ось сюди. А, і сюди. І добре. Тут їздить, треба займати позицію. Что тут, хлопцы, марно малявали хмызы гэтыя? Вядома, што не. Так, першымі з'яўляюцца вось тут, вось у нас танкі. Таму мы будзем гатовыя сюды. Ось
Так ось приблизно. Ага, Лора Вазеха улево подалася. А Лора становится на отстрел. Угу. Ну, то есть, калі куплю себе Лорен 40, буду ведаць, што на ім ідзе рабіць, так? Ой, стой, давай яшчэ, ведаю. Не трапіла. Крыўдна. Вось так. Недзе вось так трэба, о. Ну і вядома, Цэнтурыён пракаціўся. Как вас халера побрала якая, а? Хитрая бляха, як глисты усрацца. Давай. На табе, падаруночак, лови. Так, не з маім шанцаваннем. Вядома ж, і суха тут. Ісус, стой на месцы, стой, бо заб'юць. Ось так. 3, 2, 1. Ось так, няблага. Каточак быў, але ж... ВЗ! 132. Курва, трапляй. Бачиш, оглушение висит на ім. Хавається, придурок. Не хавайся. Бій його, ось так. 642. О, бляха-муха. Ось гэта пендаль. Шляхетны атрымаў ён. Так, тут у нас что? 4502 был, правда? И прототипу 6. О, до речі, Безорг учора його стрімяв. І нешта я не поглядел, насамрэч, як я спаць на это хотел. Таму вырубило мяне даволі хутка. Ніводнага бою не поглядел на этот прототипу. Не трапляется, правда? Сховался. Так. Под тебе, хлопча, не прокинуть зараз, бо мапу змянили уже давно, правда? Сюды мяркую, ну, у меня чтоб такое вось ёсць. Гляди, что тут у нас? Ага, тут уже все. Не. Так, хлопец, стой. Фоєр, вітанишки, фоєр. Що там? Ось так артавод, подавалось бы, хопіць того, что танкіст дык выяўляецца яшчэ артавод. Гэта ў мяне пракачка. Дарэчы, гэта апошняя арта, ой, выбачаюся, апошняя арта, якая патрэбна на аккаунце. Барабанная. Таму прокачаемся і забудемся. А ты абызахі не робіш? Калі ты гуляеш увогуле ў там. Так, мне падаецца, мы заняли все позиции выдатныя. Павінна перамагаць тут все ж таки. Так, Су-130. Ты больш мягенькі. Стой! Не едь, стой! Лучше за все сюда. Давай. 3, 2, 1. Фоєр! Не трапил. Зараз не гуляю, а безехи не робишь? Ну вось, бачиш. А покольки я гуляю сам з собою, а не командами, як там було? Було командні бої, потім були яшчэ нейкія там бої. Короче, то гэта аўтаматычна азначае, што трэба шукаць нешта такое. Сваё, давай, хутчэй зводься. Оп! Паскуда ў яго аптэчка была. Бум! Всё, центр адціснулі. Хаця сюды едзе яшчэ ТС-5. Т-103. Ось нахабнікі, які паглядзі, а? Во, я готовы, подымайся.
пёс. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Давай, лови. Да ёб твою мать, ты трапишь калі-небудзь ці не? Так, Сенлак. Змяніў фланг. КС-5 вошкаецца недзе там. Сенлак, стой на месцы. То цяжка трапіць. Ну? Дзе гэта дробная поскудь? Сім салабі, махала, з'явіся. Давай. Глядзі, які сакавіты Т-103. Мне ўжо не хочацца зверху на яго. Пражэта. Зараз аддасць барабану. 130. Ой, ну фугасу, боже. Які добры. Візантик, вітаначкі. У танках дрон... Нет, у танках дрону я не бачу яшчэ. Можа, я нешта недзе прапусціць. А хаця, слухай, Візантик, ведаеш што? Будуць. Мы зараз паздымаем іксы на нашых 5 танках, якія пракачваем. І пойдзем гуляць у сталёвага паляўнічага. Вось. І там дроны былі. Так, памятаю, што было 2 танкі, у якого у аднаго было такі шар, які сам... Што он там робіць? Крацей, ён сам каціцца за ворагам тваім і наносіць яму даволі шмат шкоды. А другі быў літаральна з дрончыкам такім, з маленькім танчыкам, які ездзіў за табою і тыцкаў усіх там па 50 ці па 100 хп. Так што... Вітаю, Ян, вітаю. Як справы 100 гадоў не было? Сёння ідзеце гуляць у тэніс зноўку? А што мы тут робім? Мы на арце гаўняшкамі кідаемся. Нічога не змянілася, бачыш, за амаль 100 год існавання каналу. Мы як пачалі з танкаў, так усе гуляемся ў гэтыя танкі. А, з'ехала паскуда. А то сядзеў, бляха, на цяжкім танкі. Нібы курыцца на гэтай, на палцы. Ужо год, амаль што год. Наступным месяцы, дарэчы, будзе год. Недзе там трэба будзе паглядзець, калі першы стрым быў запушчаны па архівах, ды вызначыцца, калі там гадавіна наступіць. Ужо не паспяваеш сачыць? Ну, у мяне таксама, бачыш, стрымоў паменшылася значна з-за таго, што вельмі заняты зараз. Ды ўвогуле мне цікавая навіна такая ёсць, што з якойсьці халеры нашы аўстралійскія партнёры збіраць. Да ідзі ты, божухны, ебучая арта. Як яна заенчыла сваёй трапнасцю. Партнёры аўстралійскія вырашылі адведаць нашыя офісы. У нас некалькі офісаў па гэтым нашым глобусе. Земным шары, калі так можна казаць. І карацей, яны спачатку казалі, мы прыедзем да вас у адзін офіс. А вось нядаўна яны заявілі, што прыедуць да мяне ў госці. Ты разумееш? То бок трэба рыхтавацца. Трэба сраку памыць і ўсё такое. Ну давай, смелей. Давай. Бля, курва, 46. Вось гэта, бляха, альфа. А? Вы гэта бачылі? Бачылі? 46. Гэта вам не 45. Трэба стрым нейкі на гадавіну, ты маеш на ўвазе? Трэба будзе ўзяць выходны, дарэчы. Вольны дзень зрабіць сабе на гэты час. У мяне была такое меркаванне, безумоўна. Каб на гадавіну стрыміць, я не ведаю. Можа, у цэлы дзень, дарэчы, во. Зранку як запусціцца, потым паабедаць, павячэраць і ідзі спаць, вось так. Можа, такая ідэя зойдзе вам.
Поехал, говнюк. Сбег. Куда ты едешь? Ну, тут я не траплю его. Ой, так, 103. Щось ти нікого не бачиш тут. О. Акуль звядуся, перенавядуся. Курва. Ну, і вядома, ён не паляціць уверх, ён паляціць униз. Куды ж тут? Без ветра. Так, сюды глядзім. Кантралюем. Там, напэўна, гэты хлопец ужо баіцца, не? Кепска, што Тартилья тут сядзіць. Прыкрывае іх усіх і вельмі складана будзе правесці. Не, мне падаецца, все ж таки Су-130 ПМ павінен мець нейкія планы. Вось, я кажу пра гэта. Так. Та, блядь, вось гэта рэльеф. Я тут просто бескорыстно колено подтискаются. Так, ну что, 46 зноўку. Ці што тут будзе? Вы бачыце, як ён гэта робіць? Пум яму. Тут ніяк. Сенлак. За іншым. Ну, трайп, малю. Все, так, треба тікати на лівий фланг. Бо наших б'ють по писі ботам. А мы стоим, не выше бота. Так, а мы с собаком будем каникроссом заниматься. Каникросс. Кани — это собака. З латыні. А як гэта зараз сполучить з кроссом? Я ведаю мотокросс. Ты ж не будешь привязывать своего пса до мотоцикла, правда ж? Ты ж не таки. Прожетта. Ой. Гэта калі ты бяжиш, а собака тягне. Калі ты бяжиш, а собака... Ты не бяжиш у такім выпадку. Калі собака тягне. Бу! Бачили, як я професійно древо знес? Чуєш ти, Сенлак? Ходи сюди, давай на таран. Ну... 4, 3, 2. Ну вось, гэтае гаўно ў мяне трапіла, блядь. Я ні ў кого не трапіў. Ідзі ў сраку, гульня. Ненавіджу тебя. Вось не гуляў у цябе тыдзень, я б яшчэ тыдзень не гуляў. Шчыра кажучы, пасля гэтых баёў. Собака. Што ж ты мяне так бесіш? Яшчэ ніводнай перамогі проста не было зранку. На ўсялякі выпадак. Ужо паўгадзіны гуляю. А як так, чакай, то бок ты яго прывязваеш да сябе, да тулова, я так мяркую, недзе запас. Ён уперадзе бяжыць, ці збоку, ці як. Ці наадварот, ён узад бяжыць, а ты ўперад. Гэта як ведаеш, як у футболе гэтых футбалістаў трэнуюць. Ім там ці то кола на пояс прычэпліваюць, ці што, а ты з сабакай там. Карацей, я пагуглю, што гэта такое. Каникросс. Так, хлопцы, як вам ідэя? Ніякай рухлівасці ні ўправа, ні ўлева, боже ж мой. О, там нічыя, аказваецца, яшчэ. Там пражэта наша збегла кудысьці, схавалася. Ебр! Я табе дам зараз. Прыехаў ён, паглядзіце.
587, як тебе, га? Некий там мобиликострат у меня в команде есть. Вы бачили гэта? Вы гэта бачили? Ён перажыў стрэл. Ён перажыў стрэл. Прамое траплянне. Ой, боже ж мой. Так, я набыл специальный пояс, до якого чіпляється поводок. У собаки специальная шлея, специальный поводок, який эластичный. Собака напереди, а крацей ён на гумце себе тягає. Мармоль бай, вітаночки, гэта я так разумею по снегу, на санях? Не, гэта не тое, гэта 100% не тое. Собака ні конь не заўжды цягне. Слухай, ведаеш, што ў мяне ў дзяцінстве была колі. Ведаеш ж, напэўна, такую пароду. І гэты мяне цягаў заўсёды. Так, фоер. Гэта было смешна. Вось, я нават, бачыш, прашляпіў, давай так казаць, стрэл па 13-105, бо ён меўся здыхаць. А я занадта смяяўся з непрабіцця. Згубіў увагу, так бы мовіць, і прасраў бой. Вось. І, карацей, скончу гэтую гісторыю. У нас у дзяцінстве, я, дарэчы, у маім доме яшчэ быў, не сябра, карацей, знаёмы, у якога таксама была колі. І мы рабілі нават нейкія такія спаборніцтвы разам, то бок чапляліся, бо ў іх доўгая поўсць. Вось, мы чапляліся ззаду. Не за карак, а вось ззаду менавіта, там, дзе сцёгна ў іх. Вось за гэтую поўсць. Вось, яны нас цягнулі. Просто вось так цягалі нас па дарогах, бо дарогі узімку былі заснежаныя. Хлопцы, направо поедете? Хлопцы, направо поедете? Поехали направо, хлопцы. Сука. Рандом, гэта такі рандом. Так, поехали туды, вось, за каменьчик там станем. Бо нема чаго тут рабіць, правда ж? Ай. Бо хлопцы не едуць. Бо весна прыйшла, якія лыжы. Так, у мяне таксама была колі, разумны халер. У мяне, не, я не магу казаць, што ў мяне быў разумны колі, але курва класная собака. Просто лепшая за ўсё маё жыццё. А ў мяне была дваравая, шляхетная, малая такая, нібы балонка. Потым такса была. Вось, ну, колі была. Ну, і калі пра вёску казаць, то ў вёсцы таксама было 3 собакі там. У асноўным шляхетныя, як я казаў ужо. Пароды. Так, ну што, папсаваць настрой вось гэтым хлопцам? Не едь. Снег башка, памятаеш? Вось гэта ўсё. Ай, як выдатна. 2, 3, 4. Ай, прыемна. Так, калі проста не словамі, то так. Я зразумеў, Ян, я разумеў. Калі што, Мармоль бай, гэта на твічы. Гэта я зэн. Я ўжо нават і забыўся, што трэба знайсці нейкую прыладу. Хоць ты бяры на Python і сам пішы. Навучайся, ды пішы гэтую прыладу, якая паведамленне аб'ядноўвала і на экран выводзіла. 3! Блядь, мне падаецца, гэты рэкорд ад прамога трапляння на арце, каб 3 хп яна толькі знесла. Не, ну, безумоўны рэкорд усё ж такі 0. Але... Не могу. Цудоўная механіка разліку гэтага пашкоджання ад трапляня фугаса. 3. Курва. Кабы да здаровыя жылі. Ну вось, вядома, яно зараз так і трапіць, так. Так, любімы сабака, любімы. Так, ён быў вельмі, вельмі добры, у сэнсе і па характары, і па ўсім. Просто цудоўны. Гуляцца любіў. Вось. Ну, зноў паўтару, не магу казаць, што ён разумны быў нейкі, там просто выдатнік. Выдатнік вучобы і навучання. Але вось таксама, мне падаецца, была разумнейшая за Колі. Але вось па тое, што найвялікшае задавальненне у мяне было акурат такі з стасункамі з ім, ну, гэта 100%.
Гэта калі у вас дзеці ёсць, там прыблізна 10 гадоў, і вы думаеце, што вам набыць сабе? Коллі ці таксу? Не думаеце, купляйце таксу. Стары, скажы, што ў цябе за майк? А, мікрафон. Зразумеў. Я, дарэчы, яго хачу змяніць, калі што. Але зараз Маранс 4000. Ю, по-моему, вось так там. Калі цалкам. Зараз хлопцам там нашым будуць напружвацца, а мы тут спрабуем. Шарыатір, глядзіце, салодзенькі. У мяне, дарэчы, сам мікрафон, ён калічны па факце. Мне не падабаецца, як ён працуе, а гук, які на ім ёсць зараз, ён праз фільтр прапушчаны. Я выкарыстоўваю прыладу гэтую APO Editor. APO Editor. Вось, таму... гэта сістэмна, гэта не OBS, гэта нідзе, гэта ў сістэме. Я ўжо наладзіў так, як мне падабаецца яго, каб ён усё гэта выраўноўваў. Так, Номад, глядзі, Номад. А ну чакай, займай пазіцыю, станавіся. Ось табе. Паспей збегчы. Так, я Вірбіо, вітаначкі. А, гэта бот, я Вірбіо, зразумела. Дарэчы, гэтым плагінам, не плагінам, вось гэтую штука, фільтрамі гэтымі, любы мікрафон можна выраўноўваць. І яна там не жрэ рэсурсаў аніякіх. Так, трэба неяк вось там, на чырвоную лінію стаць, вось туды. Павінен там трапляць у такім выпадку у таго хлопца на тайпе. Таму што я нават добра так наладжваў гук на мікрафоне на гарнітуры. Не гарнітура была Logitech? Не Logitech. JBET, падаецца, такое штось. JLab. О, JLab. Зараз яна ў сына старэйшага. Ёсць траплянь. Вось. І нават там атрымлівалася зрабіць неблагі гук. Паўбіраць вось гэтыя шумы, якія ёсць лічбавыя. Таму, калі хтось цікавіцца такой тэматыкай, увогуле любіць добры гук, Нема інкогніта, вітаначкі. Колі прышпільныя, колі топовыя, так, колі топовыя. Я, дарэчы, калі сабе заводзіць сабаку зараз, то я менавіта зноўку хацеў сабе аўчарку. То бок, неважна, якая гэта будзе аўчарка. Магчыма, і колі, дарэчы, магчыма, нейкая нямецкая, вось, ці проста іншая, але вось з гэтых догаў так. Ніколі не любіў, дарэчы, не падабаліся дог. Хаця ў маіх знаёмых у двух быў ангельскі дог. Курва, але ж там натуральны конь быў, як я ўзгадаю. О, бля. Гэта сапраўды не сабака, гэта конь. Вось. А ў другога далмацінец быў. Вось. Ну, той, вядома, такі прышпільны. Таму што драбнейшы значна. Ну і на сабаку больш падобны, чым на коня. Ну і я не разумею, дарэчы, гэтых догаводаў, таму што догі жывуць надта мала. Ангельскі пражыў 9 гадоў, ці 8 гадоў. А далмацінец увогуле толькі 6. Давай, елачка, свяці яго. О. Та ідзі ты. Ой. Хутчэй бы ўжо гэтую ікса зняць ды забыцца. Ну, елка дурная. Трэба было подсвяціць і цікаць, а не стаяць там, страляцца. 6, 5, 4, 3. Усё, стой, малайчына, стой. Не руш. Курва. Да заебала, блядь, ты трапіш ці не? О,
рта. Писюн рта. О, приехали. Там ВЗ ўжо цісне. А гэты на эксама полез. 4, 3, 2. Все, блядь, фейспам пробил себе. Текаем отсюда. Прямое трапляние, яно 0 пашкоджень. Што вам сказаць? Вядома, гэтая раніца яна цудоўная. Пытанняў няма проста. Рандом спрыяе як ніколі. Мне падаецца, сёння атрымаецца цудоўны стрым. Легендарная 0 дамагу. Ну, я нават не заўважыў, слухай, Фоер, што яму гэтае было павешанае, як яго, аглушэнне. Вось ты заўважыў, мне падаецца, там не было яго. Ці то гэта выкарыстанне вось гэтай імгненнае аптэчкі з рэмкаю. Ведаеш гэты чыт-код, так званы, які дазваляе гэта рабіць. Ці... Блядь, дайце свет, дайце свет, дайце свет. Зараз жа ж прыедзе ВЗХа. О, 12 ёсць. І ён зняў, то бок там аптэкі не было. Інакш бы аптэчка яшчэ не закадэшылася ў яго. Хавайся. Хавайся, хавайся, ўсё, схаваўся. Бурасик, курва, дапамажы. Вось адсюль будзем атакаваць. Блядь, пашанцавала. Гэта такая, ведаеце, міні-кампенсацыя за то, што не ляціць. Не чапляйся, бо зараз ён закадэшыцца і нам будзе гамон. Все, зводзімся. Ты што, ведаеш, дзе я пракідваю, дзе не? Вы гэтае бачыце? Як ён ездзіць? Так. ВЗХ тут была. Чуеце, хлопцы? Вось тут яна была. Так. Спадзяюся, што яны мяне пачулі. І на мінімапа яны глядзяць, калі хтось тыцкае туды. Так, ці варта ехаць на базу? Ці варта ехаць на базу? Яна тут была, блядь. Куды ты тыцкаеш, придурак? Мне падаецца, варта. Мне падаецца, варта, каб троху яму паказаць нервы гэтыя. Так, чакайце, я зараз буду глядзець на мінімап выключна, а не на чатик. Там чакайце. І все. Мне не падабаецца, што яны тут ашываюцца абодва. Таму што ВЗХа, магчыма, вось тут стала. Ці магла вось тут стаць, дарэчы, у хмызы, бо часу хапала. Ці ад'ехаць вось сюды, а Бурасик проста выскачыў тут, паглядзеў і потым павярнуўся сюды. З іншага боку, калі яны стануць побач са мною, то мы захопім базу хаця б. Бо ўсе тры шотныя для ВЗ. Все три шотные. Бурасик, Бурасик, что ты робишь? 40 секунд. Яны ж паспею за 40 секунд приехать. Гэтыя два мяне не бароняць. Яны не зводзяцца, яны не чекаюць і нічога не робяць. Бляха-муха. 20 секунд засталось. 24. 24. 20. 416 едзе, Бурасик да мяне едзе, ці паспеем захапіць? Чым і так? 9. 1, усё. Всё, ён і ВЗХа тут потупанула жорстка.
Так, яна сапраўды... Блядь, прабачце. Гэта яна сапраўды тупанула, яна была недзе вось тут. За каменьчыкам ці вось тут. Яна потым толькі паехала. Але было запозна. Так, сраное казіно, як заўсёды. Ну, па-першае, давай так. Усё ж такі арта заслугоўвае, каб яе прыніжалі, правда, не? Бо гэта такі клас. Яна павінная пакутаваць. Як там казаў гэты чэбзік з варгеймінгу? Што трэба часам пакутаваць, правда? Вось. Стоп. Штосьці мне падалося ці не падалося? 43 тысячы, а мне трэба 83, зразумела. Так, тут. Сюды хадзі. Вось так, перад боем. Поехали. Нулявую трэба было праверыць. Не. Ну, там дурасік зрабіў памылку. То бок той, як ён выйшаў з-за гэтых скалаў, так нельга рабіць. Гэта не чэк тэрыторыі. Это ж было бачна. Калі б ён пракаціўся там, разумееш, бо там ёсць магчымасць з абодвух бакоў выйсці праз хмызы. Вітанашкі, божак, вітанашкі сабе. Дзякуй, што зайшоў. Што з аднаго боку, што з іншага боку. Там проста спакойна можна выйсці праз хмызы і прасвяціць гэтую тэрыторыю. То бок, ці ты зловіш лямпу, і ў такім выпадку ты ведаеш, што яна стаіць за скалою, там, за камнем гэтым у хмызах, ці наадварот, ты яго заўважыш, а ён цябе не. Вось і ўсё. А тое, што ён там сваю пусу высунуў праз скалы і зноўку схаваўся, ну гэта не чэк. Гэта лайно. Ой, блядь, я не тое пакуль трындзеў. Забыўся, што трэба фугас. Ці ў сраку, ну як вы гэта робіце, а? Уся, курва. Вось у мяне заўсёды так ляціць, як і ў яго зараз паляцела, разумееце? Так, вось там злева атакуе. Арта. Там босс приехал. Да иди ты, блядь. Выбачаюся. Ну вы паглядзіце толькі на гэты раскат. Я штосьці тут камусьці свячу, а па факце, глядзіце, у нас хто на адкідзе? А нікога. Так, усё, давайте мы гэта завершым размовы высокаінтэлектуальныя, каб мяне на пачатку гульні хаця. Каб можна было спакойна пракаціцца ды зрабіць нейкі добры вынік, а не падохнуць, як пацук пад калодаю. Так, давай, блеск, яшчэ адна ЛТ, цудоўная, бліскучая. Ты, вожык, як там? Як твои справы ідуць? Гатовы да баталіі з Янам? Дарэчы, пра анонс. Наступныя 2 тыдні мне, па сутнасці, гэта вакацыя. Ну, афіцыйная. Неафіцыйна працаваць я буду ўсё роўна. Але гэта азначае, што ўсё ж такі мне будзе больш вольнага часу. І калі вось гэта цікавіць, то хутчэй за ўсё будзе на наступным тыдні 100% будзе больш стрымоў зранку. Я паспрабую зрабіць хаця б 3. Вось, а вось праз наступны тыдзень там будзе, паглядзім, там можа быць змены, аб якіх вам распавяду. Заўсёды гатовы. Нішто сабе, бляха, спартсмен. Так, мы поедем, калі што, вось сюды. Будем спрабаваць пашкодзіць ЛТшцы варожай. Ага, елка у нас ФК, выдатна. Воу, што за фрызы такія? Дарэчы, я заўважыў апошнім часам ФПС прасеў добра так. 120, 130.
Што гэта за абновы былі ў такія ОВГ, што яны больш чым на 20% прасілі в FPS-е. Елачка, ты тут, малайчына. Елачка, гэта добра. Шапатак. Так, добра. Мы заўважылі Сінлака і елку. Супер. Кепска тое, што ў нас падох. Падох усё ж такі наш хлопец, які меўся жыць. А гэта было крыўдна, калі што. Вось гэтага я не чакаў. Так, по факте давайте. Минус у меня улетело 2 тыки. По сутности у меня уже минус хп. Тут выходит нема сенсу. Угу. Так, да иди ты в сраку. Концепт, я думаю, меня не прикрывает. Ну, вось. А ПТА меня чекаем. Так, 150 пинг, ого. Но я бы на место арты утягнул бы уже блеск. Ну, есть такое. Але ж, дякую Богу, ты не на арте. Ты працу памяняў? Не, я і не збіраюся. Мне тут добра. Памятаеш, я казаў, што калі нават мяне папросяць сысці з гэтай працы, я адмоўлюся, я скажу не. Я нікуды не пайду. Важнае, ты забыўся проста, што там важна ў мяне павінна здарыцца вось зараз. Яно, дарэчы, па сутнасці здарылася. Тут толькі пытанне часу, колькі гэта трэба пачакаць, каб яно было юрыдычна правильно оформлена. Вось, таму што, ну, гэта яшчэ прыблізна месяц. Зразумеў, так. Зразумеў. Вось, узгадаў, давай так, узгадаў. Усё пазітыўна, усё добра, нерваў, дзякуй. Нерваў сышло, бляха, ложак, табе не перадаць колькі. Дзякуй Богу, я валідол не п'ю, але ж, калі так мераць у таблетках гэтых валідольных, мне падаецца, сышло бы 2 упаковкі толькі за тыдзень. Што тут адбывалася за апошнія 3 тыдні на маім баку. Але вось калі ўсё так больш-менш можна сказаць, што пазітыўна скончылася, зараз разумееш, які ты, прабач, дэбіл. Не ты вужака, а я. Што ведаеш, настолькі моцна перажываў. Так, дарэчы, мы з 8-камі. Гэта не 9-кі, але ўсё роўна нам будзе кепска, бо мы звычайныя лайдакі, якія едуць на кітайскай цяжолай тэхніцы. І у нас нічога апроч кумулёў нема, па сутнасці. Дарэчы, калі ўсё аформіцца і завершыцца, я буду гуляць праз, як ён называецца, чакай, аптычны кабель гэты з хуткасцю 1 гигабіт. У мяне такія планы ёсць. Паглядзім, што будзе з пінгам. Мне і зараз, дарэчы, не кепска з гэтымі. Так, кто-то там стрелял, правда? К2 я не пробью. К2 я не пробью. И так не кепска з 300 мегабит, але ж все равно паспрабаваць пакаштаваць гэты гигабит.
Ну ты, блядь, безумоўна стал просто выдатны. Ты разумееш, што ў тебе вось гэтая вось вежа малая, яна прабіваецца толькі ў шлях. О, зводзімся. Чумидиди? Я не ведаю, што ён сказаў, але спадзяюся, гэта быў не мат. Мяне ў Кітаі не заблочаць. Так, 2, 1. Та ідзі тут срак, падох. О, ось і у яго таксама ёсць. Китайская цяжкая тэхніка. Непераможная. Сам ты елда. Елда. Китайщина. О! Іншая размова. А то, бляха, пачынаецца елда. Стой на месцы, не вырушыся. З іншага боку вырушыся, як хочаш. Бо маё траплянне не залежыць ад таго, варушышся ты ці не варушышся. Во. Дзіўна, дарэчы, заўважылі 440-350. 90 розніцы. Ну давай, ну. Камень трапіў. А ён не ведае, што я адстраляўся, ці што? Хоу, не чакаў? Што я сюды поеду? У борт прабіў, не? Ну, дарэчы, у мяне і вежа гаўно. Ён мог і вежу прабіць. Так, ты бачыш вось гэта, куды ты зводзішся? БЗ. Так, 375. Я не задоволен альфою. Альфа говно. Можна мне іншую? Будьте ласкавы, не іншую по 200. А ну выходь. Так, я бы отсюда сошел, широ кажется. 550 хп у меня. Да иди ты в сраку, придурочный. Взял, сапсовал мне все. Не. Так, у яго ж... Курва, як у тебя такая альфа вылетела? 429. Не, я кажу. Не. А у меня ж КД лепшая, правда? За твое. И так, яно лепшее. Ты, блядь, из 2М, ты что? Ну, я так само. Я туди ж. Ай, бля. Дякую Богу. Так, де там арта зараз буде? Із 6, до речі. Ого. Не, я супроти са 6-го я не змогу, ти що? Ён мяне просто пераедзе. Шкода. У меня нема кумулёў. Альфа говно, да і гульня не тое, каб лепшая. Не, гульня добрая, неправда. Фуэр. Ты не правы. Ты просто не можаш атрымліваць асалоду з тых магчымасцяў, якая надае. Таму у тебя такая агіда на яе. На гэтую гульню. А так, гульня добрая, мне падабаецца. Не выдатная, не зацягвае так, як, напрыклад, што можна ўзяць. Вось, мне Mass Effect падабаецца, ён зацягвае. Вось. Ну, такога кшталту гульні. Гэта факт. Але ўсё роўна гульня добрая. Тайп пад'ехаў. Атрымаў. 546 яго. Ага. Давай, Шкода. Я ў цябе веру. Ты яго заб'еш. Малу, просто лепшы. Давайте пасочым за Шкодаю. Мне падабаецца гэта гулец. Можа, яму і шанцую. А не гэта скілуха. Але ўсё роўна. Не разгубіўся? Правда? Паехаў на ІСа 6-го. І ўсё. Не, мне просто перестало падабацца казино. Ну,
Я разумею. Шмат хто з гульцоў, якія сышлі з танкаў, менавіта гэта ім не падабаецца, што альфа вось гэта роскід плюс-мінус 25, ён безумоўна недарэчны. Ён па-за межамі логіцы любой, якую ты не вазьмі, так не павінна быць. Калі б яшчэ было 15%, можна было штосьці казаць. Але 25, ну гэта проста піпец, прабачце, я б сказаў нешта мацней. Вось. Мне падаецца, ім трэба гэта выправіць. Ім хаця б трэба ведаць, што мне падаецца, калі б я быў неяк уплыў меў на ВГ, бо ў мяне там толькі адзін сябр працуе, не сябр, прабачце, знаёмы працуе, вось, такі далёкі, і ён ніяк не ўплывае, ён там ніхто. Вось. І я б зрабіў рэжым, які б дазваляў мець альфу 100%, вось проста, не больш, не менш. Ось у цябе ёсць танк, які дае 390 ён будзе кожнага разу даваць. Навошта штосьці выправляць, калі народу падабаецца гуляць за плюс-мінус 25? Я кажу, рэжым увесці. Памятаеш, я хацеў сказаць памятаеш, бо гэта я памятаю, што ў маім жыцці такое было, што калісьці з'явіўся Counter-Strike, вось, і ён жа з'явіўся, калі што, як сюжэтная місія, то бок гэта быў контртэрарыстычная аперацыя, ты там гуляеш з нейкага спецназаўца безыменнага, вось, праходзіш, вызваляеш гэтых закладнікаў і ўсё такое. Але яны зрабілі тое, што я забіў у танках. Яны зрабілі просты рэжым, які б дазваляў гуляць на мапе. У выніку уся сюжэтная кампанія ідзе нахуй, застаецца выключна вось гэтыя баі, вось гэтая кібердысцыпліна, якая ўзяла і трымае гэтую планку, якая сёння ёсць у Counter-Strike, дарэчы. Так, не, я б сюды паехаў, а я ўжо тысну сюды. Карацей, вось тут давайте хлопцам паспрабуем заняць тое месца. І потым пікалі, што перахвоцімся. Вось што б я зрабіў. І паглядзеў бы на водгукі, а то яны робяць гэтыя спецрэжымы, тэстуюць, нейкія там, сані, прабачце, у снежкі гуляюцца, то няма ніякага счэплення, ты катаешся нібы на гэтых, на каньках па лёдзе. Вось я гэтага не разумею, шчыра кажу. Вось гэтых рэжымаў фанавых, як яны кажуць, оп, цісак, прабач, і ўсё. З іх ніхто не паехаў сюды, трэба ехаць на правы фланг, ось. Бо там ебр варожа ўжо нешта закідвае. Прэтэнзіі нейкія маю. Ну і безумоўна, я калісьці ўжо даўно не памятаю, фуэрці ты быў, ці ты слухаў, ці не, калісьці абмяркоўвалі гэты кіберспорт рэжым, я б ніколі яго не спыняў. Таму што менавіта гэты рэжым ён працягваў шматлікую колькасць гульцоў. Няхай сабе гэта плюс-мінус 25, але з аднаго боку для кіберспорту гэта кепска, што ў цябе няма альфы, якая б была надзейная, ну, апроч таго, што мінус 25 там, і ўсё, што ніжэй, гэта тое, што ты можаш кінуць. Вось. А па сутнасці, вось, я памятаю, што быў нейкі матч. Ой, бля, блакітная каманда з Наві гуляла. Блакітная каманда, гэта адкуль Грані пайшоў. Evil Грані. Ведаеце такого стрымера, спадзяюся, некаторыя з вас. Як стрымер ён безумоўна лайно, мне не падабаецца. Нягледзячы на тое, што і гэтая паскуда скіловая, як кіборг нейкі. Ну, карацей, вось яны гулялі матч. І там перамога была на баку каманды Evil Грані толькі з-за таго, што у Навіка у апошніх трох стрэлах 2 альфы не паляцела. Вось, то бок гэта была інтрыга, проста мега топ. Калі б паляцела альфа, яны б знішчылі дадаткова танк Навікі ў той момант. Вось, і перамаглі б. А так атрымалася, што гулец выжыў з-за таго, што альфа не паляцела, і гэтыя перакулілі бой. Гэта была інтрыга, гэта былі эмоцыі.
І тое, што яны потым увогуле знішчылі кіберспорт, ну я такі быў вельмі здзіўлены шчыра. Так, а что это за фонг? Феникс? Феникс называется? Фоникс. Что за говно такое? Что такое Фоникс? Просто потлумачить? Там гэтыя абодва хочуць паехаць, а я б не раю ім ехаць. Я б не раю ехаць. Вось-вось. Менавіта з-за таго, што ўжо усе зацэлілі гэтую пазіцыю. Я ему даже не пробиваю. Воу! Козлина. Зяба, тікай. Леопард некий. Дзіўны. Ты ж ватны. Выдатно полетели. Полетело просто выдатно. Да иди ты сраку, гульня, ну блин. Ну колькі можна? 3:10, дарэчы. І гэты звёўся ўжо сюды. Цяжкі танк я маю на ўвазе. Так. Скилл у гульне, дзе можна не патрапіць з 50 метров верш. Так, 50 метров. У меня такое было только на арте, коли что. А не потрапить, куда ты целишь? Может. 3:12. Блядь, сегодня рандом просто цудоўнейший. Чекайте, вы зараз поглядим, сколько у меня там статистика идет по перемогах. 8, зараз гэта 9 бой таксама. 25%. Вінка, 25%. О, до речі. І з другі перемог. Треба ікса зняць. А, я зняв. Чекаю, чому я в таким випадку не прокажав йому нічого? О, гуслі можна. Ось так. С 50 метров не потрапить. Зёльнер, витаночки, ну ты тайминги обираешь для стримов. А что не так? Что такое old school? Что сегодня? Сегодня мой скилл минус 25? Ну, минус 75. Нет, чакай, минус 25. У меня средняя колькость перемогов и так далее. Крацей, винка близко до 53. Тому 25-53 это минус 37. Ось так. Чацвер раніца. Гэты Old School. Я пачынаў уже стрыміць зранку, тому што у мяне была такая магчымасць. Потым перастаў. Таму што магчымасць знікла. І зараз яно такое апцыянальнае. Тому калі у мяне ёсць вольны дзень, ну, вольны ў двухкосці, тому што я працую ўсё роўна штодзень. Вось. То я запускаю стрым. Так што, гэта ты, калі што, не хвалюйся, гэта не запланавана, гэта не сістэматычна, гэта як у выпадзе. Ага, стаў. Ужо стаў, правда? Мы зараз табе паказатаем там. Я ж раней стрыміў панядзелак, пятніца ў ранку. Што ты хочаш ад мяне? Табе месца мала ці што? О, цікава, да яго даляцяць мои стрэлы? Яны далетаюць, але не пробіваюць.
53 мінус 25 гэта 28, во. Так, дзякуй. Я учора, слухайце, блядь, што учора было? Я сядзеў, разлічваў. Гэта вось фойеру дзякуючы зноўку узгадаў. Гэта, я не ведаю, ці то гэта праява дэмінцыі нейкай, ці што. Але я лічыў грошы, лічыў. І я прамахнуўся на 10 000 злотых. Гэта вось, калі хто не жыве ў Польшчы, гэта $2500. Вы разумееце? І гэта ўсё ў межах, 25 000 $. То бок моя пагрэшнасць, так можна сказаць, была складзена ў 10%. Псец. Вось пакуль сабе не праверыў на бурбулятары гэтым, гэта было, вядома, проста неверагодна. Я калі асэнсаваў тое, што адбылося, я проста такі, што, блядь? Гэта проста піпец. Дзякуй Богу, што ёсць XL. Ты ВЗ качнуў? Які ВЗ? Чакай, ты ж качаў фугаснага, так? Наколькі я памятаю? ВЗ. Чакай, ВЗ. Якого ты качаў? Я ўжо не памятаю. Не китайскага ж ты ВЗ-111, якого я качаю. ВЗ-55, во. О, гэта чэшскі, правда ж? Гэта чэшскі. Едзе. 10к доляраў? Не 10к доляраў, памыліцца. 2500. 10к злотых была памылка. Так, наши хлопцы, дарэчы, у горадзе там больш-менш занялі пазіцыі добрыя. Но мне хвалявацца няма чаго. О, зноўку яшчэ адзін едзе, бачыце? Так, адкусіў колькі з яго? 95. Ух, які выда... Куды ты паехаў? Ты што? Блядь, прототип. Не падох. Добра. Так, а ці я ўбачу гэтых хлопцаў адсюль? Ну, дакладна я гэтага ўбачу, калі ён будзе падымацца. Не, ён паехаў за скало. Пражата. А ці гэтых? Не. Чай за ўсё не. Вау, приехали, ўсё. Усё яшчэ стаіць тут? Сур'ёзна? Няўжо іх на ЛТ? У іх 2 ЛТ? Кілана. Так. Вось тут стаіць. Хто яшчэ не свяціўся? АМХ не свяціўся. 168H. Што гэта за лайно такое? Не ламаецца хата. Так, давай сустрэцца ПМ, я не ведаю там, куды ты? Бурасик стаяў на хвосику. Так, усё адно, гэта ты даеш. Так, гэта факт. Сорам на маю сівую галаву. Гэта абсалютны факт. Я яго не до конца качнуў, пакуль на БЗ-60... А, ты яшчэ наперадзе, зразумеў. Та нічога, божах, ну гэтая тэхніка ўсё роўно. Прокачка есть прокачка. Такая, не бачу. Все, трэба ехаць сюды, ўниз, низам.
787. До речі, я витримав аж на 2 набої від бураски. Оп. І навіть на каточок його. О, видатне прототипо. Так, поїхали, Йоха. Бахні. Може, AMX, правда, ще. Зараз поглядім, як там AMX виглядає, сколь його можна куть за Білорусь, як кажуть. Ха-ха! Десант на місці. Усё забили. Ай-яй-яй, не покинули. До речі, слухайте, я прототипу поднасрав. Треба було покинути йому фраг, бо його там бояр мог бути. Ось, так что. Щось можна покачати. Угу. Я б, до речі, ось до этого дочекався 15 тисяч. 163, 217, а гэта я пробив 151, 199. Трошки більше пробиття. Ці ось гэта. Огляди трохи більше. Ось гэта так само буде корисно. 10 метрів. Такое собі. Зато я побачу більше. Давай. А потім громад. Сколько я гляду? 450. Видатно. Так, усё, засталася СТРВ. Потім поїдемо уже у паляўнічага погуляємо. Стальового. Вожик, ладно, я ось себе недавно наушники купил. Ну, что за яно, до речі? Ці щось... Я бачу некий ролик, кто выкладал видео со своим тваром. Вожик, у тебя такие ладные, добрые наушники были на этом видео. Ось я нечто подобное за 150 злотых. Все, молчи лепше. Мне подается это некое лайно. И ось такого формату навушники я собі хочу, до речі. Бо зараз я, коли що, користаюся гэтими не AirPods, а як вони називаються, які на проводі висять. AirPods. Не Air. Халера их ведаю, короче, ось. Нешта эпловская. Яно ж каштуе 80 злотых. Мне падаецца, гэта найлепшае ўкладанне ў якасці і кошт. Дякую, что ты меня прикрыешь. Это я, по сутности, тебе прикрывать повинен, а не ты меня. Huawei FreeBuds. Что-то знакомое. Это ж пігулки гэта, якія беспроводныя, так же ж? Не AirPods, але мне вельмі падабаюцца. Ага. Зразумеў. Sony VH1000. Sony 1000. Слухай, я калісьці прадаваў гэтыя ж навушнікі, калі што. Я ў гэтых мадэлях штосьці разумелі. Не, гэта Panasonic 1000 самыя першыя у лінейцы. А не Sony. А вось пра Sony я ўжо не памятаю, што гэта. І не танныя. Ладно, яны гэта факт. Выглядаюць яны суперскія. Бо я калі думаў пра сабе, пра тое, што купляць такога вось фармату, каб цалкам вуха было закрытае, то як альтэрнатыва была надзейная, гэта Panasonic вышэй за 6-ю серыю, лічы 8-9 лепш за ўсё. Вось, але там я не ведаю, ці ёсць у іх фармат бесправадных навушнікаў. Вось, і альбо Apple
якія каштуюць там 2500 злотых хіба што. Ось, і я у любым выпадку пакуль яшчэ не тое, каб не вырашыў, але не вырашыў увогуле ці купляць не варта. Very good. Эту паскуду выгнаць адтуль. Падаецца. Гэты шотны. Не выглядае гэта добра. Ну вось, залез, правда? Я б яму ўжо 2 шоты прапісаў бы, калі б не ты сваю сраку тут лез передо мною. Собака брыдкая. Падоўжыш. О, дарэчы, яго збілі. Выдатна. Вядома, яно паляціць, ага. Ну, у гэтага хлопца паляціць, пытанняў няма. Як ён мяне засвяціў, каб ніхто распавёў. КПЗ святло врубі. Стаіць, бачце. Я яму каточак не праб'ю, бо ён стаіць вельмі акуратна. На табе ў борт. О, а зараз не засвяціў. Вось гэта добрая навіна. Схаваўся недзе. Вы мне можете верыць, а можете не. Але па факце я зараз прамазаў, ведаеце, з-за чаго? З-за таймінгу. З-за затрымкі. Це інший. ДЗТ. Так, ладно, не Таня, толькі не Apple, дядька, я іх слухаў, выкінутыя грошы на ветер. О, добрая парада, дзякуй. Я не слухаў, я не ведаў. Я лічу, што трэба будзе зайсці там недзе. XCOM, мне падаецца, прадаецца яны, і можна было паспрабаваць іх спачатку. Бо я калі што, карыстаўся водгукам аднаго чалавека. Ён, дарэчы, ніколі мяне дагэтуль не падводзіў па сваіх водгуках. Маецца на ўвазе. Вось, а вось бачыш, тут я табе больш давяраю, бо хоць неяк мы з табой але ў голас размаўлялі. Чаму блеск? Таму што вежа новая, вось чаму. Так, 400 шкода на секунду пробіццё, гэта лайно. 3-4 з пробіццём 199, вось так. Гэта вось так. Так, панарт яшчэ застаўся. Нешта доўга, слухайце, больш за гадзіну ўжо стрым ідзе, а я яшчэ іксы не зняў. Халера, вось гэта цудоўны рандом сёння. Абасрацца. Яны файныя, але не каштуюць тых грашэй, што за іх хочуць. Можна знайсці файныя варыянты літаральна ў 2 разы танней. Тут ведаеш, на што я арыентуюся у гэтай справе, бо калісьці я ж казаў, што прадаваў аўдыётэхніку гэту, і мы, крацей, у краме, дзе я выпрацаваў, гэта было яшчэ 20 гадоў таму. Ну, трохі менш.
Вось. І ў краме, у якой я працаваў, мы, вядома, былі вось гэтымі гікамі, так званымі, якія па гуку здыхалі. Мы пераспрабавалі абсалютна ўсё. І вось там была у нас такая штука, гэта былі не Маранц, гэта была нейкая нямецкая марка аўдыё, менавіта аўдыё тэхнікай яны займаюцца выключна. У іх ёсць нават хай-энд установкі і ўсё такое, то бок не хай-фай, вось, а сапраўдныя такія, якія каштуюць па $7000 калонкі дзве. Вось, то бок нармалёва мы так у гэтай краме забаўляліся. І мы тое самі рабілі, вядома ж, з навушнікамі. З навушнікамі, таму што, ну, цікава ўсё ж такі, чаму навушнікі, напрыклад, Сонька першай генерацыі, яна там каштуе, прабачце, $20 ці 15 на ўваходзе у краму. А тая ж Сонька, толькі 10-го пакалення, там было яно з тыпу золатам на кантактах і ўсё такое, яна каштуе, колькі яна каштавала тады? Ой, дай бог памяці, ну, прыблізна там $500 на ўваходзе, то бок мы прадавалі за 700. Вось, карацей, па якасці гука, безумоўна, гэта абсалютна розныя рэчы, але вось, калі параўноўваць 9-ю серыю з 10-й, то я ўжо розніцы не чуў. Эй, курва ты. Ці ў сраку, трапны які, а? Козліна лёгкая, каб цябе распярэзала. А, спадабалася? $139. Каб цябе, блядь. 139. Бачылі гэта? Браніраваны ЛТ, мать твою. Ой. Ось, таму. Мае вушы яшчэ распазнаюць гэтую якасць да хай-энду. Вось, да тых неверагодна каштоўных рэчай, да якіх я ніколі сабе не куплю. Можа, калі толькі буду зарабляць $1 000 000 на дзень доляраў. В такім выпадку так. Каб падараваць вожыку, во. Перад гэтым я сам паспрабую, пакатаю. Ось, а потым вожыку аддам. Вось. І крацей. То бок для мяне гэтыя, мае вушы гэтыя не распазнаюць вось такую якасць. Так. Дарэчы, а дзе стаць? Ой. Я так рэдка трапляю на гэтую мапу на ПТ. Добра, калі ведаеш, што тут. Не, там я не паеду. Там трэба мабільнасць, там трэба вежа. Сюды адразу ставаць. Ну, такое сабе. На СЛТ не паехала, а на СЛТ в уголе ёсць. Нема. Давай у цэнтр в такім выпадку. І сюды станем. Разом со Скорпіоном. Стаємо троху. Стой, куда ты летишь, уже кнопку какую-то отпустил давно. Ну, куда ты ляпаешь, ты что? Вось, так что добры гук, гэта заўсёды прыемна. І, дарэчы, калі мы вось там працавалі ў гэтым храме, такі інсайт распавядаю, што, але гэта толькі, ну, яно ж актуальна было тады, на 15-20 год таму. Panasonic быў таннейшы, вось, але лепшы па якасці за Sony. І ў Panasonic таксама было вельмі шмат мадэляў навушнікаў з золатам, там усім гэтым, вось, з усялякімі басамі і ўсё такое. Гэта потым яшчэ пачалі выпускаць гэтыя навушнікі з убудаванымі 5 дынамікамі.
типу, у тебе ў вушах аж на 5 дынамікаў, там такі сураунд, типу, атрымліваецца, але насамрэч, я адпаведу так з досведу свайго, што гэта не мела ніякай такой вырашальнай ролі, ці то 1, ці то 5 убудаваных дынамікаў будзе у вас стаяць у вушах. Па сутнасці, ўсё залежыць ад якасці гэтых дынамікаў. Вось так. Бо мы і тое слухалі. І калі якасныя навушнікі былі з адным дынамікам, яны па якасці гуку былі лепшыя за... Там, падаецца, Кос пачалі першыя выпускаць гэтыя дынамікі з 5 убудаванымі такімі. Ну што, чакаем, пакуль яны атакаваць будуць. СТА там падціснуў, не дае ім праехаць. ТС-60 кудысьці ў яму на канцэверы ўпаў. Трэба галду зарадзіць, каб прабіваць часцей. Так, СТА-2, ці ты паспееш збегнуць? Паспею. Ці ён будзе нам свяціць, невядома яшчэ. Bayer Dynamic. Bayer Dynamic One Love. А я ўвогуле не чуў такую гэтыя навушнікі. Оп. Выдатна. Рикошет. Не, да, сапраўды там написала, што не трапіў у броню, але... Зноўку. Кудысь сам трапляю такія ўжо мясціны. Увогуле не трапіла. Так, ну, у нас тут, дарэчы, зашмат. Мне падаецца, 8-7, і яны павінны ўжо вяртацца на базу. 100% яны зараз думаюць, як бы ім павярнуцца на базу. Давай-ка мы тут на лямпачку вось так пракоцімся. А вось і ТС-ка, бачыце? Хе-хе. Нічога не марна. Гаўно ты свеціш, СТА, шчыра кажучы. Так, СТА. Мне трэба, каб хтосьці пад'ехаў да мяне. Я адзін тут гэты фланг ціснуць ніяк не буду. Скорпіён таксама не памочнік, таму што ён мякенькі. Яму фугазам даш па галаве, ён рокне, як бурбулка. Оу. Ой, гэта мне не спадабалася, дарэчы, як яно зараз адбылося. Нехай сабе яны там па цэнтру нашы і пануюць, але ж. О, вось ён. Вось ён той самы. Так. Блядь, мінус СТА-2, ну як так? ПВХ не добрала, Тайпан.
Так. ТНАШ. Цікаво, ці засвятили ТНАШ. Засвятили. Знік? Знік. Ось так. Гэтага б не адбылося, калі б ён націснуў. Памажыце, памажыце. Блядь, ну як так, ну? Ой, курва. Блядь, ну. У яго яшчэ і агляд такі, што... І ўсё ён ведае, і ўсё ён ведае, ўсё ён ведае, блядь. Ранкевич, а ты просто... невероятный тупень, потому что, блядь, у тебя... Вось тут стоять два. Вось тут, блядь, вось тут, вы разумеете, не? Придурки. Катаются яны. Не будешь поцарувати. Бляха, я гэты іксы сёння здыму ці не? Колькі яшчэ трэба гуляць у гэтае? Стервы. Так, ми у топі. Дякую Богу. О, Ралік гуляє, до речі, сьогодні не пиши. Знову зранку. Хто супраць мяне, БЗ-58, Джуто, ТО, Т-29, гэта ўсё. Гэта гамон. Наш центр не светит, тому мы просто взломаем, поедем по своих справах. Так, у нас так само есть Т-29. Безумоўна, надея ёсць, что мы тут адаб'емся. И все такое. Але ж... Ага. З'явіўся. А чому мяне страляў? Чопер вон выходзіў. А ён мяне страляў. Так, пакуль што кумулей зарадзіць, каб корпус пробіваць. Вядома, калі падставіцца. Выйдешь? Давай, выходь. Добре, что полетело. Кажу, як есть. Вау, тут у танках такая музыка бывае у сэнсе. Ты не ведаў, што гэта з танкаў музыка? Я ж неяк скардзіўся, я нават. За гэтую музыку я атрымаў папярэджанне. Калісьці.
Я быў здзіўлены, што гэтая музыка мае аўтарскія правы, бо выкарыстоўваецца ў гульні. Онлайн-гульні. То бок не проста так, разумееш? А мне за яе прыляцела папярэджанне. Я такі, што? У сэнсе. І звёўся. Пакуль звёўся. Хлопцы забілі. 20 пашкоджанняў у мяне пакуль што. Выдат. Выключыў музыку, як і наогул гукі, гэта ў сэнсе. Ты пра што, Фоер? Хто падох? Дзе падох? Так, давай пераключымся на ББ. Што нам тут засталося? Цяжкі фланг. Прабілі. Давайте яго, я не ведаю, што вы там будзеце з ім рабіць. А, і гэта яшчэ не мой засвет. Ну, ты што ты будзеш рабіць з гэтым танкам? Што это? Ну, вось гэта ўжо мой засвет быў. Так, В2. Здох. Ну, з як пантэраю тут херас 2 ты пажартуеш. Яна проста мяне разбярэ. Так, 4 танкі, пакуль што... Ага, во. Дзе ў сраку, а? Як ты мне гэтае дамажыш яшчэ? Забійце яго! Не, ўсё. Шанцаванне скончыла. Убор. А, гэты злева мяне забіў, а гэты прамазаў, усё. Усё правильно зрабіў. Ну, давайте так лічыць. Я згуляў на перамогу. Не на вынік. Каб не чуць гэтую лухту. Фу, Фоер, всё. Ты мне зараз нагадваеш, ведаеш каго? Наркамана. Есть танкаманы, есть наркаманы, есть танкаманы. То бок ты лічыш, што гэта ўсё ж такі кепска гуляць у гэтую гульню. І ты мне менш не глядзіш. Глядзіш і каб насаладзіцца гэтымі момантамі, якія прыносяць задавальненне ці наадварот. Стерве, ну давай, ну ты я не ведаю. Я гляжу цябе ўсё ж. Во, бач. Так, поехали налево. Такими темпами, бляха, мы не погуляем у стальового палюнішу, падаецца, але давайте так дамовімся, максимум 20 хвілін яшчэ гуляем, вось прокачваем гэты іксы, здымаем. Калі не атрымаецца, ўсё роўно пойдзем. Бо нахер гэтую гульню, калі яна не дае табе проста ікса зняць на працягу 2 гадзінаў, правда? Вось так, ўсё свая срака параўняў. Што там, хлопцы, свяціць будзем, не? На, туды, блайнда. Павесім на ўсяляк выпадак. Просто так, таму што. Стандарт паехаў, гэта добра.
СТРВ яго сустракае. Ну, гэта такое себе. Хаця стандарта павінна хапаць пробіцця, каб лупіць яму па галаве. Міма. Пыл узляцеў. Так, штосьці мне не падабаецца тут. Шчыра скажу. Стандарт ужо атрымаў, неяк стаіць назірадна там. Так, і так я гляджу гэтую гульню яшчэ і таму, што я добра разумею, што адбываецца нейкі моўны Valorant. Я не буду глядзець, бо яно незразумела і непрываблівае. Valorant? Дарэчы, чуш нешта такое пра гэтую гульню. А што за яна ўвогуле? Штосьці ФПС-нае? Вожык, я тебе разумею. Як тебе задраў твой менеджмент? Давай так, эфектыўны менеджмент яшчэ больш эфектыўны заёбвае. Гэта факт просто, гэта з досведу. Эфектыўны менеджмент. Все, што робіць эфектыўней, гэта лупіць па галаве добра. Такі сабе аналог... Во, ФПС, так. Тактычны ФПС. Калі ж можна так казаць. Калі там ёсць тактыка ўвогуле. А я, дарэчы, ніколі не глядзеў. Мне калі FPS казаць, то я гляджу Майнкаст, дарэчы, CS Майнкаст. Вось, і... Едзе, ты куды едзеш? Фуцёр. Вось, і я яшчэ нейкі час, вельмі нядоўга, глядзеў Overdrodge, і быў, памятаеш, магчыма, нейкая ліга... Чакай. Карацей, там нават на нейкіх... Там, карацей, таксама былі FPS, але з такімі, як іх, блядь. Яны на такіх лінах яшчэ лёталі на іншыя ўзроўні лакацыі і гэтак далей. Забыўся. Apex Legends, нешта такое, можа. Overdrodge, і Valorant, і Marvel, і іншыя. Храната ўсё одно і тое самае. Apex, во. Не, Overwatch я, дарэчы, глядзеў аднаго хлопца, які добра гуляе ў гэтыя шутэры, і мне вельмі спадабалася ў яго, менавіта ў гэтага хлопца, таму што ён выкарыстоўваў герояў вось гэтых дроджаўскіх у незвычайных такіх абставінах, скажем так, то бок ён заўсёды спрабаваў неяк знянацку схапіць варожую каманду, што вось ён на гэтым героі апынецца там ці тут, і яго атрымлівалася, ён, дзякуючы уласцівасцям таго ці іншага героя, і яго, дарэчы, вельмі добра атрымлівалася гуляць на гноме, на Торбьёрн. Падаецца, так ён называецца гэты герой. На торбе, карацей, вось. Я на ім таксама шмат гуляў. Вось, і на гэтай торбе там атрымлівались прыемныя такія вынікі. Я ўчора нават камп'ютар не выключаў, уявіце то... Чаму? Арех? Або горіх. Арех, так. Арех файна, але Titanfall 2 лепшы, типу, дарэчы, на ютубе, бачыш, два гледачы, такі, так, па FPS-ах любяць гуляць. Арех я ніколі не гуляў, але глядзеў, дарэчы, нядоўга, таму што неякая хутка надакучыла. Вось Overwatch я глядзеў даўжэй. Ну, паглядзіце, пераможны бой, праўда? І вось вам табе. То бок, гульня такая нацякае на тое, што... Сядзеў бы ты, слухай, у ангары, правда? Бо калі твоя каманда перамагае, у цябе 0. А калі у цябе не 0, то твоя каманда лівае. Вось і ўсё. Ну і вядома, гэта зараз забярэ. Забярэш яго ці не? Всё. 342. О, блядь. Професійнасць. Глядзі футбол з жонкою і балерыны даглядалі ад Ані Белла. Пра балерыну нічога не скажу, але вось за футбол я табе зайздрошчу. Бо я апошнія 2 гады амаль што не сачу за футболам, і я пра гэтае шкадую. Факт.
Зараз жа ж фінал лігі будзе, не? Прыблізна вось у гэты вось момант, можа ўжо быў. Але мне падаецца, там Ліверпуль прадуў гэтаму, чакай, Рэалу не ў фінале. Гэта ж не быў фінал. Усё, мы скончылі. Паляўнічага паляцелі. Бо херня засталася тут. Гэта што такое? Што гэта зялёнае ўвогуле такое? Хто мне патлумачыць? Раней жа ж было 3 танкі толькі. Потым дадаліся яшчэ за грошыкі. Давай, тыпу. Плаці грошыкі і гуляй. Харбінгер. Паехалі. Так, мы не той, каб заўзятар, ты той самы я, давай так. Але асноўнае спаборніцтва глядзім. Во. Ліга чэмпіёна ідзе, так. Яна сумная, праўда. Адны і тыя ж каманды. А чаму сумная? Мне падаецца, апошні раз да паўфіналу, ці чвэрцьфіналу, што там зараз, Ліверпуль даўно ўжо заходзіў. Даўно яго не было. Нудная, серьезно? Чакай. Ой, что гэта за каратэч такое? У меня даўжэй. Калі што. Хер дакажа, што меньше. Трапляй, Харбингер. А як яно так узяло, заспаўніла нас побач, а? Перезараджання дыстанцыі. Перезараджання, наколькі я памятаю, трэба. О, ось. Ой, блядь, куди я заехал? Я там за стеной. Так, недзе тут было? Не на тап. Недзе была клавіша, якая показывала, як развіваць свой танк трэба. Поехали, позбираем все тут. Что за зеленые листья тут вылазит? Что это такое? Это типу до Дня Святого Патрика, ці что? Некая была гэтая нагода такая. А зажраўся просто. Мне падаецца, гэта просто досвед. Гэта не зажраўся. Бо я регулярно такое сабе ловлю. Такую думку. Динамика, потужность двигуна. Давай так. Вот, и он медленно разгоняется у меня. Валькирия меня стежит уже. А Валькирия гэта вам не... Ого-го. Ой, чекайте, тут на двойку треба. Тікай! Скотина гэткая, ты погляди на яго. Да блять, что это такое? Ой, зараз обсер будзе, мне падаецца. Все, тікаем отсюль, тікаем. Дагнаў. Усё ж таки нас дагнаў, я яго ніводнага разу не прыбіў. Валькірия гэта нямецчына, мне падаецца. Яму толькі трэба у борт заходзіць, больш ніяк. Ой, а дзе я ўвогуле, чакай. Што гэта у мяне з мапаю? Можна мапу неяк, не ведаю, там павялічыць, паменшыць. Все, зразумеў, ніяк. Все пусто, все высмакталі з гэтай зоны.
Да чаго я гэта, вожык? Да таго, што досвед, ён псуе ўражанні некаторыя. Бо ты ўжо, вядома, чакаеш, ведаеш, што будзе, як будзе. І калі яно так здараецца, ні халеры дзівоснага не адбываецца, эндорфіну не выпрацоўваецца ў арганізме. Вось і крацей. Жыццё лайно. Неяк так. Што, поедзем на ваду? О, глядзі, што вось там хтосьці ёсць. Так, магазин мне патрэбны. О, а тут, оказывается, нема з'езду. Арлікін, адчапіся, калі ласачка. Так, 5 гэта артылерыйскі удар. Ён мне не патрэбны пакуль што. Паехалі страляцца. Ну, атрапляць ты будзеш ці не? Якое лайно, ну ты подумай, ну. Ой, 2 набоі пролетели наўпрост наўкола яго. Так, Харбінгер не тое, не хочу. Харбінгер говно, мне не падабаецца. Гуляеш у КС 1.6 з модамі. 1.6 нават, ого. Арлікін, гэта ў яго ж там была гэтая шарик такі, які так катаўся. Але ж вось кожны раз, калі гэты рэжым запускаюць у гульні, кожны раз жа ж мяняюць ТТХ гэтых танкаў. Хер разберешься без бутэлькі. Што да чаго, куды, каму, як яны качаюцца. А чаму Арлікін знянацку пачаў размаўляць ангельскую? То ж заўсёды французская была. Нормально тут насыпали, слухайте, в этих зеленых кропочек. 3, 2, 1. Что это так лупить? Рейвен. Рейвен, пам'ятаю, був добрим танком. Так, поехали у той бок. Ад гэтых двоих няхай яны паміж сабою паваююць, можа. Так, поехали, поехали. За грибами, за горехами. Так, динаміка так само. Кое-што ворогаў не бачным. Ой, ёпрст. А ты што? Што гэта? Заяц? Што, бля? Што гэта за танк такі? Хтосьці заяц, а хтосьці воўк? Гэта я.
Не, хачу вось такі. А, заяц, чакай, гэта ж... Мне ж падаецца, гэта быў... бот. У нейкім там рэжыме, памятаю, бот быў, называўся зайцам. Заяц, заяц. Так, а яго падбіраць трэба? Трэба. Руплівасць, безумоўна. А, ідзі ў сраку. Казліна. Я амаль што патрапіў яго гэтым выбухам. Так, што тут у нас? Пад носам акурат. Штосьці мне падаецца, дарэчы, вось у гэтым рэжыме неяк шмат трэба зараз збіраць гэтых кропачак. Такое адчуванне, нібы раней іх было менш патрэбна. Ці то раней проста больш досведу падала з іх, з гэтых кропак, ці то што? Давай... Трошечки хп. Навколо нікого немає. Ніби виглядає так. Штось там стріляє, я бачу. Во, ось він. Трохкутничок. Добре, товарах нейкі. Ну. 12 секунд, каб их тут раскидать. Як тобі, а, Ілон Маск? Чекай. Ось так, добре. Так, дарэчы, у меня шарик з'явіўся. Ужо не так сумна будзе зараз.
Ось так, фугасами будем зараз лупить. Ой, труба. Ти гляди на його, а? Так, добре. Штось ёсць. Там двоих треба. Слухайте, хочу до их, а? Хочу до их. Давай. Иди в пекло, а. Треба тікати. Так, 21 секунда еще. 3, 2, 1. Ах ты, говняшка такая. Забил. Чому забил? Чому забил? Чекаю, не разумею. Байланг. Ну дай хп поглядеть свое. Хтось меня трапит, что? Покуль я за ним гонялся. Ай. Херня. Я, бляха, посквапнічав. Треба було шарик кинуть. А я за ним ганявся. А чому я... Мне чомусь спадалося, що у мене хп було все. Потім він трапив мене у звітим набоєм своїм, який типу корозію робить. І що? Скончилося хп усе? Да. Так, добре, поехали других. Будем шукать. Краті з Арлікіном нічого майже не змінилося. Як було, так і засталося. Байланг не гуляв, Валькіру, давай поглядим, що вона нам пропонує зараз. И поехали. Так, видатно, 8 побольше. Медленно. Наколькі я пам'ятаю, коли ісці у хуткасць на гэтым танку, то атрымаецца епісь. Калі ў броню, то ВК. Во, дека Бог трапіў. Злева павінен быць вор. Калі што. Але ён хуткасць хутчэй за ўсё. Ён тут знікне. Дынамічнасць. Абіраем дынамічнасць. Так, ён да вады скочыў. Ну як так?
Трапнасць. Гэта не мой конёк. Трапнасць гэта не маё. Арлікін тусует тут. Ага, ён не адзін. Таксама з Валькірыяю. Каб яно яшчэ ляцела добра. Выбачай, хлопче. Ну што, PvP зробім? Penetrate. Nicht penetration. Penetration. Nice shot. Upgrading your vehicle is critical for victory. Good shot. Мне падаецца, ты на браніраванай тэхніцы гуляць не ўмееш. Right on the mark. Ага, зразумела. Nice shot. У сэнсе пашкоджанню. Якое яшчэ пашкоджанне? Ты здурнеў ці што? Take that. This is your chance to become stronger. Траплянне ў модуль было. One less to worry about. I bet he'll remember this for a long time. Так, смешныя моманты. О, дарэчы, Арлікіна ніхто не забраў. Так, перанабіванне, так. This'll help. Хуткасць перанабівання ці разовая шкода. Хуткасць. Я не люблю чакаць доўга. Not bad. You've reached a new level. Now it looks like a real tank. І не кажы. Але толькі марудныя. Be possible to respawn. Be careful. Трэба будзе падабраць гэтую ось парашутик, які зараз там ляціць. Я чамусь падумаў, што гэтага Арлікіна ўжо падбяруць, пакуль я даеду да яго. Так, але ж ён далёка. Пакуль што спакойна, потым паедзем. Давай вось так. Прыспешымся троху. Цішы ты што? Потым падберем гэта, ага. Барах, я зараз табе дам. Nice shot. No more respawns. We're fighting for real now. Upgrading your vehicle is critical for victory. Take that. Ты сапраўды лічыш, што ты мяне праб'еш? Слухай, а магутнасці рухавіка ў яго, глядзі. Ён мяне пхае. Ён у мяне упіраецца, я ў яго. І ён мяне пхае. Right on the mark. -1. Так, а хто ўзяў, дарэчы, чаму я ўзяў па сутнасці ж, так? Я ўзяў па сутнасці. Your tank is ready. Моцнасць і браніраванне, моцнасць браніравання. Вядома, што хочацца браніравання. Давай паспрабуем, божа. You'll be nice and cozy now. Так, а тут хуткасць павяртання. It's clearly better than your previous cracker box. Ага, глядзіш ты. За мною там нехта сачыў. Так, а шостае гэта ў мяне лекаванне? Нібы так, слухайце. То бок у мяне ніякіх дапаможнікаў, я тупа важу з сабою ХП. Зразумеў. Penetration.
Як тут быць з гэтым Беавульфам зараз? Ага, вось. Ён тут не адзін. На табе. Nice shot. 115? Гэта ў мяне альфа такая? 115 была зараз, ці што? Дзе ж гэтыя хлопцы падзеліся? Так, праз колькі гэта? 17 секунд. Ну, пачакаем. Там адзін знік, і гэта быў... Я зразумеў, хто гэта быў. Good shot. 3, 2... We didn't penetrate. Я заўважыў, што мы не праніклі. Всё. Там нешта па чырвонай зоне паехаў сабе. Байлан. Nice shot. Так, зараз тут з'явіцца яшчэ адзін парашут. Пачакаем, пачакаем. Take that. Good shot. Так, 3, 2, 1. Магазин? 365. Не, давай хуткость перанабіваем. No more excuses now. It's time Мне to падаецца, release all the potential. магазин на немцы гэта недарэчна. Трэба адсюль ехаць. Nice shot. We've got a brander on the radar. Penetration. Only 5 of them left. Watch out. Цікава, цікава, ці гэта дабіў. Усё. Так, варах, ты разумееш, што ты мяне зараз па сутнасці толькі раззлаваў? Good shot. Гэта малое. Яно сюды прыехала, бачце? Усё. Там 3. У нас ёсць усё, што нам трэба. Атакуючых навычак у нас няма. Адрамантуемся троху. Будзем прымаць бой з варагам. Супер, супер, супер. Пытанняў няма. Не, ну, блядь, ну что это такое? Это не то, что я хотел натиснуть. Take that. The shot didn't go in. Only 2 enemies left. Ну, тое, што ў яго прабіццё лепшае за маё, гэта факт. Тое, што я, блядь, нават трапіць не магу, ну гэта трэшак. Дзякуй Богу, прабіццё. We lost a track. We can't move. Right on the mark. Back on the road. The track's repaired. Let's move on. Nice shot.
Penetration. Lost its track. We can't move. Back on the road. Right on the mark. The track's destroyed. We can't move. Take that. The track's repaired. Let's move on. Right Не, on ну the я mark. повинен його забивати же ж, правда? Penetration. We lost a track. We can't move. Back on the road. Good shot. Nice shot. Ой, дякуючи тільки тому, що хтось ззаду під'їхав на Валькірі. Да. Гэта было нудно. Шчыра кажу, гэта было нудно. Валькірія непрыемны танк. Бо калі... Але адзінае, бачыце паказчык таксама, што Валькірія засталася з Валькірыяю і варагам. І ўсё. І нічога ты не зробіш з гэтым. Ну. Дурак. Так. Ну што, мяркую, апошні бой трэба згуляць. Добра, трэцяе месца, добра. Хураган, Харбінгер быў, не спадабаўся. Арлікін спадабаўся. Давай на Рэйвені. Давай Рэйвена паглядаем. А потым пафармім яшчэ штосьці. Ну такое сабе. Не ведаю чаму, але калі гуляў у мінулыя разы ну, гэтага паляўнічага і неяк весялей было. Не сказаць, што я фанат увогуле гэтага рэжыму, 100% не, але о, глядзі, хто у нас тут. Гэта воўк. У нас ёсць зайцы і ёсць воўк. Ведаеце, што гэта выглядае не тое, каб недарэчна, але па-дзіцячы, натуральна. Хтосьці там у Wargaming его сумуе па гэтай мультыплікацыі. Ну пагадзі, о, ось як яна называлася. Динамика. Так, ось там. Ой, Рэйвена, я не памятаю, як Рэйвена качаць. Барабан, мне падаецца, там нейкі прабіўны быў на 8 стрэлаў, ці што? Так, добра, ремонт ёсць, у нас хпшек ёсць. О, там яшчэ адзін бот. Зараз мы да яго завітаем. Так, сапраўды, у гэтага барабан ягоныя эмоцыі. Так, ось толькі пытанне ў мяне. Но Арлікіна я заб'ю. Адзінае толькі ён ад мяне убяжыць. Пракоціцца я нават нічога тут не зраблю.
Ты серйозно зараз? О, заебись. Усе прилетели на гэты парашют. Дарэчы, 2360. Гэта аб чымсьці кажа, правда? Браніраванне. 2360 за такі кароткі час, гэта шмат. Так, гэты побач са мной ўсё знік. О, а што гэта такое за пяцёрачка ў мяне? Шасцёрачка, незвычайная. Что за говно? Что это такое? Хуткость, хуткость, хуткость. Нешта я выбраў хуткасць павароту і ні халера не хутка паварочваюся. О, з'явілася пяцёрка, дарэчы. Так, мне б штосьці на гармату. Мне падаецца, гармата ў мяне зараз такая сабе. Так, там бот. Так. А пробивать? Я не ведаю тут. Так, пакуль што мы з абодва тут. Дякую Богу. Пять, 4, 2. Ёсть. Ух, як кепска ён паварочваецца, ну гэта проста. Я не ўзяў. Ой, каб вас халера ўсіх.
Побрала якая. Only 5 of them left. Watch out. Да, блядь, яшчэ і злева, ну. Ну, вось гэта, блядь, замес, вось гэта я потрапіў. З усіх бакоў. Зато я 10 тысяч не кідаў. Рейвен добрый танк. Пытанняў няма. Галоўнае не трапляць у такія пасткі. Так. Все, мне хапіла сталявога паляўнічага, дзякуй Богу. Хутка закончылі з гэтым. Не вярнуся ў гэты рэжым, нічога цікавага, прабачце, няма. Павяртаемся ў звычайны рандомчык. Эй, давай, вось так. О, выдатненько. Чекайте. Бахнуть допингу. Беру АМБТ. И погнали. Не забыть только на резервы. Бо у нас 3300, мне трэба... Хутка уже там, до речі, ми скончимо з артою. Там було 40 тисяч, а у нас, правда? Там треба буде 4 мільйони. І що там яще? З ТРВ, мені подається. Не, із других. Во. Ми з ІСА перейдемо на ВЗ. Далі вище узровні. Туди так само треба буде каля 3 мільйонів. Так що треба фармити. «17 секунд. Перенабивання першого набою». Воу. Ну, давай не будем так робити, а? Так, Ника, мне подается, за великая у нас мапа. Ой, ДЗТ. Не хочу, его пробить великая. Я не пойду супротив его воевать. О, вот так лепше. Ось так выдатно, с помером минимапы. Ну, давайте, хлопцы, кто смелый? Кто на ДЗТ поедет? Кобра приехал. Кобра, ты бачишь, что есть тут? Допомогчи. Ось так треба стати. Тишей. Что ты? О, дитя неразумное. Альш ему пошанцевало зараз. Проехал без тычки. Стрик, так, як тигр. Все, тут никто не поедет. Питання нема. Та йди ти в сраку, як ти гэта робиш. Под таким кутом. Я разумею, что борты не надто моцные у меня, але ж не настолько.
А може і не стільки. І шельфа полетіло 489 євро. О, Тигр П, бачите де? Так, я поехал. Я поехал сюда. Ну, живи покуль что. И он поспеет съехать, правда, не? Не поспел. Так, штосьці у нас нікого тут нема. Бачите, яшчэ запусцілі ворагаў на нашу базу. Трэба неяк, шчыра кажучы, вось гэтых хлопцаў, якія побач з намі, выціскаць. Т-55А тут уже чамусьці стаіць. Не полетели. Ну что ж, галда. Блять, говно, бляха-муха. Только засвятился, оно уже тут зведенное. Ободва сюда зведенное. Шикарно. 227, 277, 214. Супер. Так, пойду обтекать в иншее место. Эх, армата не поднимается. Что это тут стоит? Светляк от Богу. Шкода Т-50 не может справиться с Т-55. А, ну что ж, бывает такое. О, боже ж мой. Не, я згодний. Get out. Треба get out отсюда. Так, елочка. Ты наступная. На китайцах гэтым ДЗТ гуляць не будем, потому что ён не фарміць ни халеры. Лепш не вытрачаць на яго час. Говно мапа. Не посвятить. Так, а что же робить? Будем пробовать ухмыз. Тут станем ухмызы наши. Супросмене есть, елка есть. Нейкий ланчев. Так, добре, проехали. Мы не засвятилися. Нікого не засвятили. Нічого. Зараз ми тут ось станем. Ось таким ось чином. О, видатно просто. Глядите, хто у нас тут едет, а? Самотні такі.
Нахабны які, ёб твою мать. Ты глядзі, а? Гаўняшка малая. Так, ён яшчэ далёка. Толькі калі будзе падымацца да мяне. Бум. На жаль, наша хлопцы пазіцыі пакуль што не занялі ім. О, вось яно што. Ужо сюды не праедуць. Твою мать. Гэта як адбылося? Якім гэта чынам? Ну, я не ведаю, ну, вы нас просто кинули. Разумееце, вось гэтыя хлопцы, якія наверсе стаяць, яны просто кинули нас. Мяне дакладна. Ага. Так, ну, в такім выпадку елка з'ехала, да рэчы. Гэты уніз паехаў, выдатна. А мы в такім выпадку зараз праверым вось тут. І калі што? І калі што, з'едзем. З'ехалі. Добра. Добра. Калі зроблена з кобры, правда? Усё, пакуль што нармаз. Трымаемся. Гэты ўнізе 168 нейкі новы танчык напружва, але всё павінна быць добра. Галоўнае, што нашыя цэнтры занялі. Яны, калі што, павінны даваць прасрацца ўсім тут, якія стаяць. Так. Пакуль што 5 на 5. У іх вялікая колькасць танкаў на гэтым фланзе. То бок яны павінныя вось гэты фланг пераціскаць. А, Б лінію. Ух, я подумал, что это рентген был, да, раньше. Это я неаккуратно зрабіў. Амаль што выпадкова. Ён зноў падымаецца. Куды? Каго? Навошта? Як? На табе яшчэ аднаго прыстроіў да боку. За нахабство просто яму. Угу. Все, едем. Наши тут займаюць уже позиции доминующие. Воу. КПЗ 0,7. Ну, калі фугасом, то ён мяне дабярэ, безумоўна. Де ж ты едешь?
Е, 3000 на свет для гэтай мапы, гэта добра. Да яшчэ 900 накідана. Няблага. Некалькі разоў пашанцавала, але агулам так. Так, агулам гэта было няблага. Што там, дарэчы, у нашага... Чакайце, што панапісвалі мне па працы? Што вы там панапісвалі? АМБТ зліўся, добра. Результатненько. Так, ЛТ 2 штуки. Хіба ж павінна хаця б адна паехаць са мною? Добра, паехалі ў цэнтр. Штосьці мне падаецца, ці то проста такі налады гуку ў мяне, што абы палову гукаў я не чую. Так, а ты Т-71... А чаму ты дрэва не пакладзеш гэта сюды? Ну ж хоць адсотак, але даеш там 5% маскіроўкі. Ай-яй-яй. Гэта не я яго ўбачыў, калі што. На жаль. Ну, куды тут страляць, як яны там праязджаюць? Так, П-43. Хорошо, так стоять, бо у меня танк. Без огляду кепска гулять. Так, Т-30. Страшная Т-30 колена топовая. У нас Т-71 тут стоит, это добро. А, з'ехал. Зразумел. Згадав, что ён там стоит, реш? Але ж. А ўсё чаму? Таму што вось гэтая паскуда не глядзіць туды. Ён чамусьці стаіць вось тут. Выдатна, просто выкаціў сабе. Не, Т-71 безумоўна таленавіты ЛТ. Ён стаіць так, нібы яго нема огляду. Просто за домиком. Такое себе. Елочка, давай ратуй. Трэба добры бой. Можа на якіх там, не ведаю, 7000 на свету, можа 10. Ну, не на гэтай мапе, на жаль. Хаця, чаму не? Можа быць, можа стацца і так, што будзе. Хто супраць мяне? ЛКПЗ. Выдатна. Выдатна. Так, ЛКПЗ, ці яна рухаецца хутчэй за мяне. Мне такое адчуванне, што так. Я не гуляў на ЛКПЗ, не ведаю, ці ёсць увогуле яна ў мяне, але... Магчыма. О, ВРВ! Здарова, хлопчык. Як справа?
як з левым, усё такое, у мяне ўсё добра, як экзамены мова ідзе, да экзаменаў гатуюся. У нас, дарэчы, просто так сталася, што Беластоку экзамены у красавіку перанесеныя, іх не будзе, таму буду здаваць у чэрвені. Ці там напрыканцы чэрвеня, ці на пачатку ліпня, яшчэ не ведаю, але просто гатавацца трэба. Бо я не ведаю, як там было у літоўскай гэтай амбасадзе, калі ты пісаў свае экзамены, а ў Польшчы трэба будзе напісаць там і тэкст на адпаведную колькасць слоў. Ой. Што гэта я раблю? Божа, хто тут панакідаў гэтых камянёў? Вось, і карацей, і на адпаведную колькасць слоў, там і граматыка, ўсё такое, вось менавіта гэта і праблема зараз для мяне, што я бачу, што мне даволі цяжка пісаць. Граматыка клыбае на абедзве нагі. Вось, і калі нейкую гісторыю я яшчэ прыдумляць магу, то вось гэтае граматычна правільна напісаць будзе цяжкавата. Таму буду гатавацца ажно да ліпня. Планы такія. Выдатна, Элька позападох. Ось так, глядзі. Так, што наконт заўтра? Плануем стрым. Заўтра, дарэчы, я планую таксама зранку пагуляцца. Вось, хутчэй за ўсё таксама будзем гуляць у танкі. Вось, а ўвечары з табою пакоцім па багне. Вучыш польскую? Так, для экзамену на B1 узровень, каб потым не бегаць з голаю сракою, калі спатрэбіцца атрымаць грамадзянства, калі што. Там жа ж патрабуюць ці то сканчэнне гэтай школы, як яна называецца, не бранжувка, а паліцыяльны, во. Ну чаму? Зялёненькае было, магло бы прабіцца. Тут не столькі фоер, што вучу, колькі гатуюся менавіта да экзамену. Там троху спецыфічная праграма для падрыхтоўкі. Яна не проста для вывучэння мовы. Так, таму ведаю, там спакойна карыстаюся ёю. Усе навіны, там паперы, газеты, ўсё спакойна можна запаўняць без усялякіх перашкодаў. Толькі што, разумееш, гэтыя асаблівасці, якія там менавіта на... О, выдатна проста. Гэта сярэдні? Ну, тыпу так. Тыпу ты на ўсе тэмы, якія існуюць у грамадстве, звычайна не спецыялізаваныя, ты спакойна можаш на іх разважаць, казаць, вось, распавядаць нешта. Ну, все-таки, вось гэта маецца на ўвазе. Так, тут вынеслі. Давно не было Е75. Давайте паспрабуем Е75. Штосьці у мяне гэтыя 3 адзнакі ніяк не ўвозьмацца. Я і... Што там, 91, амаль 92 дайшоў апошнім часам, і яно зноўку абрынулася до 88. Не ідзе гульня, не даюць баёў. Так, з дзясяткамі прыйдзецца налево каціцца, мне падаецца, няма чаго спаць. Хаця і з правага боку таксама змогу пагуляць. Паехалі направа, бо люк-то злева ў мяне. Паехалі направа, за камень там стань. Паспрабуем. А што нарэшце вырва? Мы ж гулялі 2 тыдні таму. То бок мы мінулы тыдзень толькі прапусцілі. Ды і то, памятаеш, на мінулым тыдні у мяне было 1 стрым толькі. На выходных маю на ўвазе. А на 3 адзнакі ідзеш? Ну, у сэнсе таго, што не столькі іду, сколькі хачу. Вось так. Бачыш, гэтыя 2 адзнакі ў мяне з'явіліся гадоў 5 таму, можа 4.
І ўвесь гэты час я ніяк не магу выкруціць, каб было 3 адзнакі. Максімальная колькасць адсоткаў, якую я дасягнуў, гэта было 94,47. Вось так прыблізна было. Ці 93,47, штось такое. Ну, карацей, было крыўдна. Там патрэбныя былі хаця б один бой добры, такі на 4000 хаця б не кідаць. І не атрымалася. А зараз дык увогуле. Потым ужо альфу паднялі і гэтак далей гэтаму танку. Ну вось. Блять, ніхуя не адбіў, ні гуслю не збіў, блин, ні шкоды не нанес. Ну як так? Ось, як гэта разумець? Ось, што гэта зараз было? Ну давайте, подставляйте свой дах. Цыцкі, якія там на гэтым даху ёсць. Объект 500... Что это такое 590? Так, ведаеш, калі у мяне з'явіліся 2 адзнакі на СТРВС-1? Ой, ну скуль же ж. Вось бачиш яшчэ, як можа ляцець. Так, калі будзе 3... Гэта зараз адбылося. Добра. Але мне не падабаецца, яны зараз мяне тут з'ядуць. Нага у 3. Я іх у 3 тут не выцягну ніяк. Пиксель подставил. Спирдалей. Ну, за мною стоит Е-75, до речі. Тому рановато спирдалить. Ось так. Козлина, блядь, я тебе не пробил, а ты меня пробил? Як ён под маё КД прокатился, га? Ты, блядь, ну гэта просто, ну... Гульня! Я, калі гуляў на Т-110-5, я буціў хвосты ў грыву. А гэты просто сабе, глядзі, ты 5-й раз уже страляю, толькі 1 раз трапіў. Ну як так? Дякую Богу, хоць альфа полетела, 609. О, батшат полетел на его. Опустись. Это просто пиздец. Это просто пиздец, блядь, 7 разов. 2 разы только пробить его, пидора. Выбачайте, как что. Я гэта, просто я ненаўмысна. Але гэта просто неверагодна. Блядь, узгадайце, колькі разоў я на Т-110-5 гуляў, як мяне яблі. Як танную шлёндру некую. А гэты, ёб твою мать, танкую ўсё, што заўгодна. Фойер, блядь, ты задоволены? Я твой танк... О, я твой танк трубахи стал. Это просто, блядь, неверагоднае штосьці. Як ён не можа танкаваць, бляха, гуслямі? Я ж ведаю. Мяне ў борт просто под любым кутом. А гэты, на, блядь, только 2 разы з 7. Так, супокоились. Мы фармим, коли что. Осуджаю. Все. Это эмоции, это не персонализованное некие обскарживание.
Казино never changes. Не, трэба казаць, што казино заўсёды у гэтых, у пераможных. Казино заўсёды бярэ сваё. Яно не аддае. Так, поехали налево. Адзінае, што МБТ ўсё ж такі такая сабе эстэха, супродзясятак. Ну, і кепска будзе. Не ведаю, шчыра. Нема іншай пазіцыі, толькі ўлева ехаць, больш ніяк. Дзякуй Богу, хоць перамога, слухайце. Ой! Я твой танк трубасі стаў. Люблю глядзець, як Гоя граецца. О, чакайце, ДБВ тут ужо прыехаў. Нішто сабе, яшчэ і рухлівасць у яе ёсць. І трапнасць, і рухлівасць, і альфа, вы падрэлі, бляха, просто. А, ну так, я ж тут. Штось я на мінімапу не паглядзеў. А ўжо. Расчараваўся ў гэтай гульні. Так, мяне бачыць, я не бачу. А во. Так, справа, калі што, заехаць могуць. Так, контендер. Так, зноўку мяне бачыць, я не бачу. Но гэта елка ўсё ж такі. Адзінае, што можа так рабіць. На дадзены момант праект і он. КПЗ. Олька на КПЗ гуляе. Так, за цеху я ўвогуле не праб'ю. Падаецца нават у НЛД. Хаця не, у НЛД хутчэй за ўсё. Змагу, дарэчы, 430 у ордзен. Ведаеце, што я пасюль з'ехаў. Я б гэтую пазіцыю кінуў. Што за халера? А чаму на Control знікла ў мяне... Хоп. Кобра. Два стрела мінус гэтае. Танкую. Страшны просто не могу. Безумоўна. Не, супродзясятак МБТ нулёва. Нішто не зробіш. Куды б ты не паехаў? Елочка, чакай, штосьці у нас тут павісла. Забраць нагороду, давай. Забираем. Топ-фарм. Ну, ведаеш, нават у такіх баях, калі ты 0 наносіш, там насвечваеш 400, то ўсё роўна МБТ прынесе табе мінімум 20 000. Смееш? А вось у мяне там ёсць у ангары DZT, я по-китаец. Это эстэха, якая падала з скрынь навагодніх. Дык вось ён пры 3000 шкоды прынес мне 42 000 срэбра. Ну, фу, такія танкі рабіць, тым больш прэміум мне. 20 000 мне прынесла ёлка на фугасах без прэму. Так і ёсць, так і ёсць. У нас две елки, а у іх Батшак, елка і ХВК. Так, ну што, яшчэ паўгадзінкі пагуляем, можа трохі меней. Так, Ебр упаў.
туды. Так, добре, бачата засвяціў, гэтага засвяціў. Елку пакуль што не бачу нідзе. Треба было стрэліць. О, як балядзела! Як яно ляціць? Як яно кепска ляціць? Боже ж мой. Два стрэлы ў нябёсы. Так, ХВК там. Дзе елка падзелася? Все яшчэ мы не ведаем, дзе іхная елка. Так, бачата бачу. Ой, кепска. Ой, все гэта кепска выглядае. Мы гэты фланг аддалі цяжкія танкі, гэты згубілі. Так. Забіць яго. Так. Лінкса трэба забіць, бо ён шотны. Ён пакуль жыве. Ой, бля, вось гэтыя вось хлопцы, ім бы дапамагчы нам. З іх толку ніякага няма. Яны там колькі? 3? 4? Нарэшце яны задзяблі ХВК. Да. Вось неяк так. Вось неяк так. Вось гэтыя хлопцы не патрымалі нас. Гэта кепска, яны займаліся сваімі. Лічачы, што яны ж цяжкія танкі. Ім не трэба нічога тут рабіць. І па факце пракахалі флаг. Так, подшатик. Не, тут по разам. Потому что наши на правом фланзе ничего не зрабілі. І сярод цяжкіх танкаў таксама нічога не зрабілі. Усіх просто перастралялі, як... Шейки Лана прописала. Паміж вачэй. А вось гэта, глядзіце, хлопцы, яны тут стаяць. Молодцы. І гэта таксама тут штосьці робіць. А што ты тут робіш? Так, фактычна, вось так можна зрабіць і елачку знайсці такім чынам. Гэта не мой фраг, але... О, арта трапіла. Арта трапіла, прамое траплянне.
Не мой бой. Так, у цябе зараз толькі ланч адбываецца в РВ. Заняты быў, ну гэта добра. Калі шмат працы, гэта добра. Калі мала працы, гэта кепска. Гэта ведаюць усе. 21 хвіліна. О, дарэчы, до конца гэтых резерваў пагуляем і на гэтым усё. Легендарная трапнасць, выдатная, ты просто, дарэчы, на Ларейне, так? Памятаеце, як у мяне сёння зранку ляцела на гэтым, на Ларейне? Ці на чым я там гуляю? На Ларейне я ж гуляю, ну. А у гэтага хлопца заляцела па самому маленькаму танку ў гульні. Што зробіш? Як там французы кажуць? Що так гавно, що так насрано. Ніяк так. Правда? Ой, что-то я забылся. Чекай. Едем. Так, ялка мінус. А хто б сумнівався, що мінус? ВЗ атрымаў па пысе сваёй. Неяк людзі дзіўнавата сюды пад'ехалі. Што ты робіш? Бля. Вось гэта ты выдатны гулец. Пытанняў няма. Вось гэта ў цябе план быў. Ой, выбачай. Постой, подумай троху. О, калі што гэта не павінен быў страляць. Кнопачку-то я сваю отпусціў. А гульня полічыла. Сраць я хацела на тое, што ты там отпускаеш. Это быў такі добры пролаг у паўсекунды прыблізна. Канцэвер, ён жа ж двустволка ж, правда ж? Он выходзіць пад яго не трэба. Так, Т-103. У нашага 703-го альфа не паляцела. Так. Канцэвер. Ты выдатна тут катаешься бортом сваім перад канцэвером, правда? Так, трэба ўвогуле перайсці на голду. Не падабаецца, тут даволі шмат цяжкіх танкаў. Ты серьезно? А ну давай вежу свою покажи. Вось тебе так. Зараз перенаб'емся. 40 секунд усього. І паспрабуем дабраць яго. Канцэвера гэтага. Так, у нас на базе траблы. Трэба будзе туды павяртацца. Коль рано, 8 секунд, яшчэ 20 прыблізна сума у суме. Так, добра. Гэтага зрабілі. XM. Так, ты наступны, слухай. Ты не думай, што ты нейкі асаблівы тут. Так, сюды.
Каб збіць... Так. Не бачна. Адсюль не бачна, а вось так бачна. Гача. Так, час ёсць, таму перанабіваемся, усё. Выдатна, збілі базу. Пакуль атрымліваецца добра. Сюды з'язджаем. Иди у сраку. Верыш? Так, а у яго 771. Не, мне трэба 3 набоі. Я яго не заб'ю. 5 секунд яшчэ. Успокойся. Блять. Заебись, яны ўдвоіх былі. А я не подумаў нават, што яны ўдвоіх будуць. Ну і ладно, трэба было ехаць у лоб. Гэта тады перамог. Але ўсё роўно гэты прыехаў к Сорба і дабіў бы. Не, шкада. Тактычная памылка. Але ж хто ведаў, што яны ўдваіх? Хто ведаў, што яны зарганізуюцца? Што там па часе у нас засталося яшчэ? Яшчэ адзін бой? 15. Не, яшчэ 2 боя, до рэчы. Яшчэ 2. Та ёпарасоте, ну хоць одна мапа была б адкрытая, ну. Я ж кажу, бляха, і так говно, і так насрано. О, рандом сёння. Так. У нас ажно 3 ELC-90. Твою ты дивізію туди налево. Так, і у ворога 3 елки. А гэта означае, што? Правильно. Абсолютный минус по на свете будет. Так, тут никто не вылазить, пакуль что. Вось там чамусь з'явілася одна, ну... XM уже тут, поехали. ЦАЭС 63. Где там твоя вежа? Жильон довожи. Нечто наши ПТшки ссутся надто. А вы не ожидаете ось так проехать? АМБТ, елка и все такое. Неужели никакого ожидания нема так зробить? Стоять у троих, сопли жуют.
Ты як гэта робіш, а? Альфа не пайшла. Альфа не пайшла. У, дзякуй Богу. Дзякуй Богу. Не, чакай, чаму? 237, 231. Гэта і ў яго не пайшла альфа. У мяне ўсё пайшло, ўсё добра. Так, я мяркую, што тут няма ніякіх ПТ, правда, не? Не свяцілася. Лет эстерфы некі не свяціўся. Поехали, что нам, кабанам. Бачым, не бачым, нічога не бачым. Паляцелі. Заўважце, як гэта вось прыдурак фуловы які. Чакаў, пакуль я прыеду. Так, мы перамагаем, вядома перамагаем, усіх перамагаем, заўсёды перамагаем. Амаль што забыўся пра балы канал. Што зробіш? Што зробіш? І такое бывае, галоўнае, што не забыўся у любым выпадку. Так, мы супраць дзесятак. Дзякуй Богу, іх толькі 3. Гэта азначае, што мы зараз будзем ад цэнтру гуляць, каб прапісаць ім трошачкі ў барты. Вось там, адсюль. Падкоцімся, там, стрэльнем, я адкоцімся. Бонус яшчэ не ўпаў. Ну так, не ж колькі, паўгадзіны там трэба сядзець. Ці колькі, не ведаю. Каб бонус нейкі. Гэтых балаў упаў. Скорпік. Бачацік падставіўся. Большую частку ХП згубіў. Так, тут тай подціскаецца. Ці ён паспее? Блядь, ну. Хтосьці ў іх вось тут. Вось тут вось. Таму паехалі адсюль, так, бачце. Прыкатваюся і ўсё свеціць. Так, у такім выпадку лоры дзве ідуць на адстрэл, а мне трэба ў такім выпадку сюды паціскаць пад камень. Каб лоры маглі адкідваць свае 2 барабаны. Penetration. Так. Enemy hit. One of our tracks is damaged. We fixed the track.
Трэба чакаць перанабіванне. А лора адкідваюць у нас ці як? Не адкідваюць нічога. Enemy hit. Та ідзі ту сраку, уніз паляцела. Гусеніца меня нават не збіла. Так. Усё, так, добра. Лора адкідваюць, я бачу. Лора адкідваюць, гэта і добра. Так. Фелічі нейкая там гэтая. Яно бачнае, але няўдалае. Правільна. Бойцеся пакуль што пад'язджаць сюды. We didn't even dent them. ДЗТ прикрывае гэтага хлопца. Так, дарэчы, ФВ-4005, яна вось тут стаіць, яна мяне чакае, я ўпэўнены ў гэтым. Ух, як ён якасна пракаціўся зараз, правда? Толькі пікселі бачныя былі. Penetration. Правильно, правильно, цікай адсюль, кражатка, цікай. Нема чаго тут рабіць табе. Так, выдатна. Пакуль што не бачна, дзе тая ФВ-ха. Было б неблага. Паміж вачэй ёй, правда? Прыстроіць набойчык. Вожык, карацей, што хацеў сказаць, калі табе трэба будзе кансультацыі па навушніках, то пішы. Дзякуй. Буду пісаць, калі што. Так, штосьці нашыя асмялелі троху. Мне падаецца, хутчэй занадта. Гэта не падстаўляецца, бачыце? Нейкі там выпадковы разумны чалавек атрымаўся. Там гэты таксама схаваны. Вось адсюль Фелічы я ж павінен быў бачыць, не? Лора за мной едзе? О, гэта я. Ага, ФВХ проехала туды. Так, один зайшоў, 100%. Так, штосьці я не зразумеў. Дарэчы, як ворагі рухаліся, даволі дзіўна яны зрабілі гэтыя рухі. Яны пакінулі замак? А вось навошта, я не разумею. Так. О, добра. Гэта добра атрымалася. Так, дзякуй Богу, іх нема, дарэчы, арты. Enemy armor is damaged. Enemy armor is hit. Gotcha.
Добра, дабралі. Так, тут мяне будзе сустракаць пражэта, калі што. Мне б гэтага не хацелася. З пустым барабанам, тым больш пражэтамі не перастраляем. Ага, ось яно тут. Усё. Ой, выдатна, просто 2 разы танкануўшы яе. Які я малайчына, просто бог АМБТ. Хто б мог спадзявацца на такое, а? Усё, я яго дабіраю. Ён ад мяне не схаваецца ўжо. Няхай сабе. Так, ну і ДЗТ ён небяспечны, вядома, але ж... Шотны, правда? Не шотны, ён для мяне не шотны. А дзе ён? Ну на што ты захапіў базу, бля, ну дурні. Ой, ну які бой добра на МБТ атрымаўся, а? Так, бо я шмат інфы пералапаціў, перш чым сабе набываў. Добра. Так, але мой ты сам цяміш лепей за мяне. Не, гэта толькі... Ведаеш, што я даведаўся з усяго таго, што мы прадавалі вось за маё жыццё. Я ў гандлі працаваў вось такім электранічным колькі? 2 гады. З нацягам. Амаль што 2 гады, калі быць у больш дакладным. Карацей, усё, дарэчы. Мы на гэтым скончым стрым. Вось. Што насамрэч на паперах пішуць усялякае гаўно. Пакуль што на ўласныя вушы не пачуеш штосьці, па параметрах, якія пішуць наўкола, што ў інтэрнэце, што на каробках, што ў гэтых вось паперках, якія ідуць у камплекце, яно не адпавядае ніколі. Яно ніяк не адпавядае, таму што там ніколі не абмяркоўваюць ці неяк параўноўваюць абсталяванне, якое яны інсталююць вось гэтыя навушнікі ці у акустычнай сістэмы, з матэрыяламі, якія яны выкарыстоўваюць. Таму што, напрыклад, калі ты збіраеш калонку, тое самае тычыцца і навушнікаў, вось, то вельмі важна зрабіць усё, каб воздух, паветра не праходзіў праз корпус. Каб там было проста адпаведна адтуліна для таго, каб вось гэтыя нізкія частоты яны хадзілі. І пра гэта ніхто не напіша. Там трэба ў руках трымаць, трэба на вушы апранаць, трэба гэта слухаць, трэба гэта мацаць, толькі так ты даведаешся, як яно працуе, што з гэтага будзе. Усё астатняе поўная лухта. Добра, дзякую ўсім велічэзна за прагляд. Мы з вами сустрэнемся заўтра. Заўтра павінна быць 2 стрымы. З раніцы гэта будуць танкі, увечары гэта будзе SnowRunner разам з ВРВ. Вось. І што я вам ще скажу? Тое, што сёння выходзіць наступная серыя Спайдермена. Хутка пабачымся, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Усім да пабачэння.